Моє вітання усім. Здароўкі. Сёння крышачку пагуляем у Нью-Вегас. Уже я не ведаю, колькі я не запускаў. Мне здаецца, больш за тыдзень. Ось. Па крышачку перабірацца ў гульню. Працягнем рабіць тым, чым там займаліся. Я планаваў рушыць у Ніптан. Але я так крыху паглядзеў, карацей, мы зараз вернемся ў Прым. Хаця спачатку збегаем таксама у Гудспрынгс. І трэба будзе адрамантаваць ЕД. Я возьму з сабой ЕД. І далей уже будзем падарожнічаць з ім. Бо хутка мы таксама... Так, блять, пачакайце. Трэба нешта іншае апрануць. Бо хутка мы таксама уже сустрэнемся з... Што гэта за баг быў? Сустрэнемся з Бунам, і у нас будзе уже неўзабаве 2 напарнікі. Уже прынамсі будзе весялее. Ну і прасцее. Хаця і так не надта было складана, калі шчыра. Так, давайте тэпацца. Так, у Гудспрынгс. Мы зараз крыху пазбіраем некаторых кампанентаў, патрэбных для таго, каб адрамантаваць ЭД. Слухайте, давайте прыбярэм гэта. Гэта, мне здаецца, з папярэдняга стрыма, ці можа нават так, з папярэдніх дакладна. Гэта калі мы ратавалі рынга. Давайте сюды прыбярэм, а то неяк непрыгожа. Галава хай ляжыць. Хаця мне здаецца, тут якраз такі калі цела пакласці ў адно месца, потым змяніць лакацыю, я так разумею, што галава хутчэй за ўсё перамясціцца бліжэй да цела. Ну, тым больш таскаць трупы і цягаць у Fallout'е. Ну, я маю на увазе трохмерныя. Это што такая ж класіка, як у сталкеры, таскаць трупы. Тым больш пад прыемную музычку з радыё. Чаму б не? Зараз мы гэтай лухтой пазаймаемся і потым пойдзем да Віктара. У ягоную хату, якая тут на ускрайку. А дзе ж... А, вось, дарэчы, Джо Коп. Блин, вось Джо Копа я б хацеў наадварот павесіць недзе тут на... Каб ён быў бачны ўсім. Каб усім было зразумела, што лепей не мець справы з Гудспрынгсам. Ну, у сэнсе дрэнных спраў. Добры-то дакладна лепей мець. Неяк, можа, блядь, так яго пакласці. Ну, кладзіся ты, пожух. Так? Да, блядь, да і хер з ним, ладно. Так, это я спадзяюся апошні. То атрымалася неяк непрыгожа, людзей мы пазабівалі. Трупы, я так разумею, тут так і будуць валяцца да канца гульні. Я не ведаю, дарэчы, чаму яны не знікаюць. Гэта дзіўна. Ну, я яшчэ зразумеў, калі цела Джо Коба не знікла, бо ён, ну, умоўна, квеставы персонаж.
А гэтыя бомжы ж тут дакладна трэба, каб зніклі. Во. Прыгажосць. Атлетычна. Ну і лухта. Так, пойдзем да Віктора. Дарэчы, я яшчэ адну рэч хацеў зрабіць. Я ўсё неяк забываю. Трэба паглядзець паштовыя скрыні ў Нью-Вегасе, бо з часам там ляжаць часопісы карысныя. Що нам спатрэбіцца ў гульні. Там можна хуценька так прабегчы. Паглядзець, бо мне здаецца, я недзе некаторыя прапусціў. Пакуль мы тут, бо хутка, як я ўжо казаў, мы будзем рушыць на Ніптан, і пасля гэтага я думаю, мы яшчэ не скора вернемся ў Гудспрынгс. Я нават не пэўны, ці вернемся ўвогуле. Вось, дарэчы, часопіс. Сялякія заколкі, таксама, карацей, сялякае тое, што нам можа спатрэбіцца, мы падлутаем. Так, нейкае агромністае перакаці поле, мне здаецца, я такіх нават і не бачыў тут у гульні. Покатаем. Мы ж на дзікім захадзе, правильно? Трэба катаць перакаці поле. Хіба яно не для гэтага? Так, недзе тут мусіць быць, мне здаецца. А, вось. Вось яшчэ адна паштовая скрыня. І гэта часопіс, дарэчы, таксама. Ну, карцень. І гэта. Ну, карцень, не дарма прагуляліся. А што першае такое было? Так, это нейкае смецце, я не зусім разумеў, што за смецце. Вон, дарэчы, Віктор стаіць. Нічога не робіць. Можна, дарэчы, спытаць яго. Ён абяцаў далучыцца да бойкі за Нью-Вегас. І ў выніку ён нам не дапамог. Трэба падысці яму сказаць, што так непрыгожа рабіць. Калі абяцаў, так трэба выконваць абяцанні, правильно? Так, і, здаецца, вось гэта апошняе. Ну, здароўкі, на равяцмітары. Я зразумеў, што я, ну, не ўсе часопісы залутаў, якія тут ёсць. Ну, цяпер дакладна, я прайшоўся проста кожную паштовую скрыню лутануў. Но мы дзеля справядлівасці будзем таксама іх і час ад часу купляць. Яны не надта шмат каштуюць. Давайте скажем яму, што не далучыўся да бойкі за Гудспрынгс. Really? I must have dozed off. Although that's never happened before. Ну, я неяк просто так хадзіў туды-сюды, відаць, увогуле забыў пра гэта. Карці, бачыце, што валяе дурака, кажа, што ён увогуле не разумее, ну, пра што я кажу, што ён раней такога, ну, не забываў ні пра што, а тут нібыта забыў пра нашу просьбу. Ця даныя пашкоджаныя. All right, but put everything back the way you found it. А, мы знайшлі, што нібыта нехта... Карацей, яму нехта не дазволіў далучыцца да бойкі. Ці гэта ён проста зрабіў выгляд, нібыта у яго даныя пашкоджаныя.
override? That can't be right. Probably just a malfunctioning tube somewhere. Я не здзіўлюся насамрэч, I што truly am sorry I couldn't help. за ім асабіста сам Was there something else you wanted Гэта. to talk about? містер Хаус назірае. Так, сюда. Happy to... Давай, дружа. Стой тут, нічога не рабі. Так, вось, мне вось гэта спатрэбіцца. Металічны лом. А, дарэчы, мне нравится метарі. Што мы зараз будзем рабіць? Я карацей падглядзеў. Я памятаў, што можна... Так, вось гэта таксама. Я памятаў, што можна адрамантаваць ЕД, просто маючы неабходныя кампаненты. Але, гульня не пісала, якія менавіта. Дык прыйшлося крыху... Fusion Battery. Не, гэта нам не спатрэбіцца. Прыйшлося крышачку падглядзець на Fallout Wiki, што неабходна, каб адрамантаваць. І зараз паходзім пазбіраем і накіруемся. А, у цябе, відаць, хапала рамонту альбо навукі. На той момант, калі, відаць, ты хацеў яго адрамантаваць. Да скокай ты, божухна. Вось. А у мяне ремонту на дадзены момант не хапае. Навукі таксама. Блях, я на какую-то нейкую гару залез. І адзіная зараз у мяне магчымасць адрамантаваць ЕД, гэта знайсці неабходныя кампаненты. Дарэчы, тыя дэбільныя мячы, якія мы знайшлі побач з трупам. На адным са стрымоў. А, стоп, я іх... Мне здаецца, я іх клаў раней у ваду. Ці, типу, яны адсюль выслізнулі? Ладно, гэта все лухта, гэта так. Тут недзе побач з крыніцаю, каля Гудспрынгсу, есть яшчэ адна лакацыя, дзе мы знойдзем астатнія кампаненты. Так, гекон кудысьці бяжыць. Ну, хай бяжыць, мы не будзем яго забіваць, пэўна. Стоп, нехта рычыць. Рыкае. Магчыма, яшчэ адзін гекон. Так, адзіна, што не вельмі памятаю, дзе менавіта. А, все, бачу на радары. Тут, карацей, ёсць нешта накшталт радыёкропкі. Так, а вось гэты гекон уже бяжыць па нас. Пачакайце. Так. Маленечкая перамога над геконом. Бляха, як тэкстуры лагаюць на вялікай адлегласці? А, вось яна, дарэчы. Вось, карацей, нам сюды патрэбна. Мы зараз пазбіраем тыя кампаненты, якія засталіся. Нам спатрэбіцца яшчэ крыху... Так, вось гэтыя. Вот гэтае смецце электрычнае. Дарэчы, яшчэ адзін часопіс. Гэта, наколькі я разумею, ён падвышае навыкі выжывання. Ну, мы пазбіраем, карацей, ўсё гавно, якое мы тут знойдзем. Бляха, бутылку я дарма лутануў. Так, а дзе бутэлька? Это смецце, пэўна. Так, вось гэта нам патрэбна, гэта сэнсарныя модулі. І яшчэ крыху металічнага смецця мы знойдзем побач з самім ЕД. Так, ну мне здаецца, ўсё, што я хацеў, я падлутаў. Больше нічога не бачу. О, Метайгоры, здароўкі. Гей, Стрэнджер. Часопіс трэцяга Фолыча? Які? Ну так, маеш рацыю, маеш рацыю.
Ходим, збираем говно, так. Ну, такі шлях у кур'єра. Бляха, нешта тут геконаў зашмат. Кстати, мне цікава, я, дарэчы, сам памятаю пра гэта думаў, ці сапраўды гэта такая адсылка да трэцяй часткі, бо, ну... Стоп, гэта хто? Гэта НКРовец? Яго зараз геконы заб'юць, пакуль я тут... Блядь, сержант Магі хэздает. А хто такі сержант Магі? Блядь, а гэта нейкі важны персонаж? Вашу ж мать. Бля, сержант Магі бомж, які не змог супраць геконаў, блядь, нешта зрабіць, які, блядь, нават... Аж... Якія пад зямлёю бегаюць. Ды нават не лутануць цяпер. Так, далі ўзровень. Халера яго ведае, хто такі Магі. Я, дарэчы, думаю, што гэта... Так, зараз я падвышу, я скажу, хто гэта на маю думку. Мета і горы, дарэчы, як там справы з пытаннямі датычнымі вучобы? Так, што нам патрэбна? Я б насамрэч ужо падвышаў бы паболей навыкі зносін. І астатняе я б укінуў у узлом. Нам трэба падвышаць узлом пакрысе. Во, ось так зробім. Бо я хачу одну снайперскую вінтоўку раздабыць, а мы хутка пойдзем у бок яе. Нешта не вучыцца, я разумею. Я ва ўсіх гэтых універах, каледжах, бляха, магістратурах сумарна патраціць, ну, змарнаваў часу колькі? Недзе 21 год. Мне пасля гэтага цяпер настолькі не вучыцца, што проста нават не перадаць. Мы, дарэчы, можам узяць вось гэты НКРовскі, як гэта назваць? Ну, карацей, такая лухта, якая на ланцужку вісіць з імем салдата. Можа, камусьці можна будзе падагнаць. А, дык вось, хто такі Магі? Я так разумею, сержант Магі — гэта хлопец, які падбягае да нас і кажа, што, тыпу, далей не ідзіце, гэты, Прым захапілі падрыўнікі. Ой. Гэта хто? Гэта таракан? Кэтніп Канторта, здароўкі. Так, 21 год. Ну, мне трэба было адкасіць ад армейкі. Таму варыянтаў няшмат было, давялося вучыцца. Змарнаваў на 2 гады болей. Я цябе зразумеў. Сука, пачакай, Мета і горы, а ты таксама працаваў ва ўніверы? Ну, или нешта накшталт таго? У сэнсе, як настаўнік? Давайте пойдзем і... О, бойка! Рад таракан супраць гекона. Вашыя стаўкі. Хто пераможа? Так, таракан зассаў. А ты куды?
Бейся, куды ты побег? Бейся с тараканом. Куды ты бежишь? А, сраку гэтай ікону. А, як студэнта адлічылі, я зразумеў. Не, ну не тое, каб я, ну, наконт 21 года. Не тое, каб гэта было вельмі дрэнна. Не магу сказаць, што гэта зусім уже змарнаваны час. Нешта я ўсё ж даведаўся. Мы, дарэчы, я памятаю, гэта абмяркоўвалі, знаю, на Равен цэмітэры. Так, 11 плюс 2 плюс... Ну так сама. Такая ж лухта. Не, слухайте, ведаеце што? Это вось гэты хлопец до нас падбягае. То бок я нават не разумею, хто такі Магі і чаму ён загінуў. Магчыма, яго можна было выратаваць, і за гэта, можа, мы нават атрымалі бы нешта. Ну, уже як ёсць. Я не захоўваўся. Абмяркоўвалі, ну. А, дарэчы, к этим контортам. Я памятаю, вы там абмяркоўвалі на тваім стрыму гэтую песню з Ведьмара 3, якая падчас бойкі гуляе. І я тады таксама даведаўся, што яна на беларускай. Дык, карацей, мне стала цікава. Я пайшоў у інтэрнэце, паглядзеў тэкст песні. Знайшоў. Знайшоў таксама інфу, што вось гэтая дзяўчына, якая спявае, яна, тыпу... Яна, карацей, яна полька. І... Так, я спадзяюся, зараз правильно сказаў, а не як заўжды. Дык вось, і карацей, гэта пэўна тлумачыць, чаму настолькі яна незразумела спявае вось гэтую песню. Дык, карацей, я ўзяў тэкст гэтай песні, уключыў саму песню, і яна нават з гэтым тэкстам перад вачыма, я ўсё адно не мог зразумець, што яна пяе. Гэта настолькі незразумела, просто... Ну, я разумею наконт вучобы, ну, тыпу... Дароўкі. Тыпу тут як бы такая палка о двух концах. Так, нам, дарэчы, патрэбна... Ну, как бы с аднаго пункту гледжання... Не, яна не дасць тут скрасці. Як бы быццам бы с аднаго пункту гледжання сапраўды, ну, вучоба гэта, наверное... Ну, вынікі я ўмею, вынікі я маю на ўвазе вучобы. Яны не заўсёды такія ўжо патрэбныя. Але часам бывае нешта такое, што падчас вучобы можа даведацца, што можа не зусім як напрамую звязанае з вучобай, можа хутчэй нават ускосна. Але нешта такое, што бывае часам нават карысна. Так, некае смецце выпадкова знайшоў даволі карыснае. Ну, ты наконт песні, так. Ну, карацей, там... Вымаўленне ў ёй вельмі дзіўнае. І там сапраўды, акрамя гэтага добры вечар, і там нічога іншага там не пачуць. Так, пойдзем за ідэ. Так, што я... Так, я спадзяюся, Нэш мяне не заўважыць, што я зараз спрабую тут скрасці металічнае смецце усялякае. Так, і вось зараз, я так разумею, мне мусіць хапіць усіх кампанентаў. Во! Карацей, тое, што мы... На цэмітэры, тое, пра што мы казалі. Можна адрамантаваць з навукай, можна адрамантаваць з навыкам і можна адрамантаваць з кампанентамі. Добрый вечар, я дыспетчер. Ну, уже лепей бы яна так пела, так прынамсі зразумела было б. Карацей, рамантуем ЕД. Вось, патрабуецца 3 часткі металічнага
Ну, як смецце, типу, 2 сэнсарных модуля і таксама вось гэтыя часткі электронікі. Рамантуем. Дзе ён? Вісіць. Так. Ну, я на конт. Ну, короче, я зачитаю. У меня просто тая вучоба была зусім па іншай спецыяльнасці. Я вывучала замежныя мовы і літаратуразнаўства. Яно было цікава ў плане агульнай адукацыі, чытаць я люблю. Але астатняе жах. Ну, окей, я зразумеў. Так, компаньон. Будь моим компаньоном. Чекайте. А, она вот выкладчицей попрацавала? До канала. Так, давайте поразмовляем з ЕД крышечку. А что з імі размаўляць? Ім размаўляць-то пакуль няма чаго. Все, цяпер наш кампаньён. Можна, дарэчы, у Нэша спытаць, адкуль яго ўвогуле. Гэта ЕД. Так, я хочу даведацца крыху больш наконт гэтага ЕД. А дзе ты яго знайшоў? Courier dropped it off a little bit ago. I'd hoped to get it up and running for some courier work, but never could get it running. Я не могу зразумець, чаму такія галасы ціхія. Чакайце. Я Нэша ледь чую. Маеш некаторыя ідэі, што мне рабіць з гэтым роботам? Not a bit. I imagine there must be some people Вот, теперь хоть around шутно, что он curious кажет. about that kind of technology. Смодай, здароўкі. Вітаю. Выкладаць падабалася. Ну, бачыш, вось мета-егоры адлічылі пасля 2020-го, ты пасля 2020-го звольнілася. Вось як яно атрымоўваецца. Так, дзякуй за інфармацыю. Ну все, цяпер у нас ёсць кампаньён. Здарова. І цяпер нарэшце можна рушыць у Ніптон. Я на вас тэпацца не буду, мы адсюль пакрысе пойдзем. Так, давайте захаваемся. Я, дарэчы, не ўпэўнены, чтобы у мяне, напрыклад, атрымалася бы працаваць выкладчыкам. Мне жонка кажа, што я не вельмі удала умею нешта тлумачыць. Давайте, раз уж мы ўсё адно тут побач з гэтым месцам праходзім, я папярэднім разам не заходзіў у гэты будынак, а тут, наколькі я памятаю, можна... Ну, карацей, тут рэйдеры засядаюць мясцовыя. Можна з імі пафайціцца. Тут даўно не стралялі. А, да? А, все, я зразумеў, я неправильно прачытаў. Ай-яй-яй, болюче. Так, нехта ёсць яшчэ? Так, у іх гэты багамол у якасці хатняй жывёлы. Яшчэ адзін недзе, ці што? О, часопіс. Так, я чую, што яшчэ недзе за дзвярыма.
Мне надо гэтыя дзверы адчыняць не хочацца, калі шчыра. Не, уж калі працаваць выкладчыкам, то я так лічу, што толькі ў тым выпадку, калі да гэтага сапраўды ляжыць сэрца. Ну, прынамсі, так на маю думку. Бо інакш будзе складана, ну, і для сябе это будзе складана, і для вучняй. Так, вось за гэтымі дзвярыма дакладна нехта сядзіць. Не? Не зразумеў. А дзе ён? Яго і ЭД забіў? Я не зразумеў, што зараз. Стоп, што адбываецца? А, карці, ладно, ЕД разбярэцца. Я пакуль па туалетам пашукаю што-небудзь цікавае. Давайте ему допоможем. А, бляха, стоп. Я забыл, что тут дебильные коллизии. Я хутчэй за ўсё нават не могу прастрэліць праз гэтыя дзверы. Хаця, мне здаецца, ЕД мог гэта зрабіць. Нет, быццам бы прастрэліў. Тады я не разумею, чаму я не мог у яго патрапіць. Ну, у сэнсе, у багамола. Богомолы схавали нейкага бляха бомжа. О, гідра. Мясцовыя наркотыкі. Давайте пошукаем, што там у хлопца было. І я бачу, што побач з ім крышка зорачкою. Так, крыху патронаў для драбавіка. О, дарэчы, мы нарэшце ўпершыню знайшлі карты. Бярэм. Так, караван-шотган. Мне здаецца, у мяне нешта лепей. Але я бы ўзяў проста дзеля таго, каб, ну, мець магчымасць рамантаваць у выпадку чаго. Паліцейскую дубінку я браць не буду. Гэта гільзы ці нешта накшталт таго. Давайте паглядзім, можа гэтым капелюшом можна адрамантаваць наш. Не, быццам бы нельга. Ну, не шмат важыць, можна потым, не ведаю, можа прададзім камусь. Так, я ўсё лутану, пойдзем. Так, недзе там ніптанскі пит-стоп. А што вось тут за лакацыя? Нейкае возера, якое высохло. Так, що тут ёсць? Так, ну ўся гэта лухта нам цяпер не патрэбная, пасля таго, як ЕД мы адрамантавалі. Так, бачу раскарпіёнаў. Ці хто тут? Так, раскарпіёны. Пойдзем адкрыем вось гэтую лакацыю і пасля гэтага, ну, накіруемся да Ніптана. Я бачу, што на радары тут ворагаў вельмі шмат. Магчыма, іх зараз заўважыць ЕД і пачне бойку. Так, ну ўсё. Сэвімся на усялякі выпадак. Це, дарэчы, наколькі я разумею, яны ж не могуць патрапіць у ЕД, правильно? Ну, ён ж лётае.
А, тут, дарэчы, цікавая рэч. І вось з гэтым зараз ЕД скарыстаўся. Тут калі патрапіць гэтым мурашам па вусіках, яны тады вар'яцеюць і пачынаюць біцца з тымі, хто побач з імі. Даць я чат пакуль пачытаю, мне здаецца, я нешта прапусціў. Вось гэта нектар я, дарэчы, збяру. Так, прасі, мне здаецца, чытаць можа нават услых. Каб было зразумела, на што я ўвогуле ў дадзены момант адцягваю увагу. Так, выкладаць трэба толькі калі ты фанацееш ад гэтага. Ну вось так, это тое, пра што я кажу. Я прызнацца не надта. Мне значна больш падабалася выкладаць сам прадмет, чым вучыць людзей, калі зразумець, пра што я. А, тыпу, падабаецца проста ввогуле расказваць пра, ну, пра тэму гэтую? Што ён так флексіць дзіўна? Мне одна разумная жанчына казала, што трэба ў першую чаргу любіць людзей, а прадмет можна вывучаць і полюбіць у працэсе. Ну я не ўпэўнены, дарэчы, што гэта так працуе. Хаця можа і сапраўды. Я настаўнікам не працаваў, таму можа сапраўды яна мае рацыю. Гэта жанчына. Я збіраю вось гэты нектар мурашыны, бо наколькі я бачу, ён дае ці то сілу, ці то нешта такое. Гэта цікава, гэта нешта накшталт буры? Пясчаны ці што? Так, здаецца, мурашы з'елі рад скарпіёна. І ўвогуле ён, по-моему, стаяў і еў яго. А чаго ЕД так запішчаў дзіўна? Так, а вось гэта ўжо рад скарпіёны. Ну мы іх проста пазабіваем дзеля экспы. Так, з гэтым ЕД я мяркую, што разбярэцца. ЕД просто спальвае сваіх ворагаў. А, стоп. А вось тут недзе, мне здаецца, рэйдеры. Тут западня нейкая. По-моему, калі я не памыляюся. Дакладна, пачакайце, стоп. Ага. Здарово. Бачылі, як ён пад'ехаў да мяне на адной назе? Так, дзе яшчэ адзін? Ці колькі іх тут? Слухайце, я даволі балюшы, мне амаль палову хп знялі.
Все? Тут яшчэ таксама чамусьці на гэтым радары адзначаюцца гэтыя крумкачы. Іх заўсёды крыху так, ну, збівае. О! Там мы зараз, карацей, у бок вось гэтых двух пойдзем. Пабачыце одну сцэнку. Я не буду брать гранаты. Я упевнений, что мы карыстацца імі не будем. А бліжэйшы гандляр тут не вельмі хутка. Я так думаю, до гандляра, каб дайсці, нам спатрэбіцца дайсці амаль што да гэтага. Да Новака. Давайте ежи возьмем. Наркотики гэта не ежа, але іх таксама возьмем. Так, што тут ёсць? Гэта нейкая цікавая зброя. І што ў гэтага хлопца было? Ну, пісталет я таксама браць не буду. У нас увогуле зараз, ну, крышак даволі шмат. Дайте захаваемся. Так, там тыя двое пачалі страляніну. Так, нас зараз дзяўчына попросіць далучыцца, наколькі я памятаю. Але тут даволі не такі ўжо просты ситуация. Ось. І лепей насамрэч не удзельнічаць. Бо вы ж бачыце, гэта літаральна нейкая рэйдерка. Насамрэч, яны абодва бы казалі, што, тыпу, гэта іншы пачаў гэтую бойку. Ты ведаеш? Not for long. I met her on the road a few days ago, and we've been traveling together since. We'd actually been flirting a little. Карацей, у гэтага хлопца ёсць у кішэнях гэтыя крышкі з зорачкамі. Now that I think of it, though, she laughed when I threw her my money. I think what she really wanted was my Lucky Charm necklace. Ты пра што? Yeah, every once in a while you can find a cap with a blue star on it. Ну так. They're pretty rare, so I started collecting them. Once I had enough, I made a necklace out of them, since I thought they were lucky. У меня, дарэчы, вышэйшай матэматыкі. Блин, яго, калі б у нас хапала навыку, яму б можна было сказаць, што, тыпу, навошта табе гэтыя крышкі, праз іх адныя толькі няўдачы, тыпу, аддавай іх нам. Так, просто беражы сябе, хлопча. I will. That's the last time I Вось, pick up a карацей, наконт straggler on вышэйшай the road, матэматыкі. believe У нас, me. дарэчы, вышэйшай матэматыкі было просто столькі да сракі ў гэтым. Так, ну мы скралі, забіваць мы яго не будзем. Дык, што я хацеў сказаць, у нас вышэйшай матэматыкі было столькі ў каледжы, просто столькі гадзінаў. Я цяпер уже нават нічога і не памятаю. Ну, бачыце ейнае адзенне? Яна дакладна нейкая рэйдерка. То бок, наколькі я памятаю, яна літаральна адсочыла вось гэтага хлопца, Томаса, каб забіць яго, каб скрасці ягоныя крышкі з зорачкамі. Таму, ну, памерла, ды і памерла, і хер за ёй. Так, зараз да нас падбежыць Олівер Свонік. Это ён? Стоп. А мне чамусьці здавалася, што ён у адзенні. Так? Чаму ён голы бегае? Пойдзем паслухаем гэты
мемную ягоны дыялог. Yeah! Who won the lottery? I did! Smell that air! Couldn't you just drink it like booze? Здорово. З тобою все добре? Are you kidding me? Never felt better. Yeah! Що за лотерея? Про що ти? What lottery? The lottery. That's what lottery. Are you stupid? Only lottery that matters. Oh my God! Smell that air! Побачимося, Bye. друже. Карацей, вось гэта ахінея, якую це лухта, яку ён зараз вёрз, гэта... Карацей, вы зараз даведаецеся. Як бачыце, тут не вельмі справы у Ніптоне. Мы зараз сустрэнем яшчэ аднаго хлопца, які растлумачыць пра якую латарэю вось гэты паехаўшы нам столькі што распавядаў. Бля, спадзяюся, вы гэтага не чуеце зараз на стрыме, але ў мяне у вакне зараз я чую музыку «Оранжевое солнце у облаках». Блять. Здорово. What is it this time? Що здарилося у The городі? Legion happened. What the fuck's it look like? Ну так. Карацей, Ніптон быў звычайны горад, на яго напалі атрад легіёна Цэзаря, пазабівалі ўсіх, але яны, карацей, зрабілі латарэю. За першае месца той, хто выйграў латарэю, гэтага чалавека адпускалі, просто, тыпу, свабодны, бяжы, мы цябе забіваць не будзем. Вось гэты хлопец, ён як бы ў латарэі выйграў другое месца. І з ім крыху іншая справа, яму зламалі ногі, то бок сысці ён адсюль не можа. Як ты гэта перажыў? Luck, that's how. I'm just that fucking lucky. You're looking at the second place winner of the Nipton lottery. That asshole Swanick took first place. So him they let walk. Распавядзі пра гэтую латарэю. It ain't like we came to Nipton to play it. Me and my crew had it worked out to kidnap some NCR troopers who come to town to get laid. Смеецца ён Had it вельмі all worked весела. out with the scumbag mayor. We were gonna Вось гэты ransom them дыялог all, з keep their Олівером weapons for Свонікам, мне ourselves, здаецца, a такі nice сапраўды score. вельмі мемны, такі класічны, я б нават сказаў, мемны. І, абсалютна смех, абсалютна вар'яцкі. Добра, дарэчы, не чуваць музыкі, бо гэта было жудасна. We get in position, and next thing we know, we're surrounded by those fucking Legion freaks. They dragged us and everybody else into the center of town. And that asshole with a dog on his head, he starts talking about how we're bad people. He said we needed to be punished for what we did. Not all of us. Што цікава, but дарэчы, some of us. атрымоўваецца, што, And then he gives ён everyone a жа fucking lottery ticket. з падрыўнікоў, атрымоўваецца, што ён разам з іншымі падрыўнікамі прыйшоў у горад. Магчыма, тут была нейкая дамоўленасць з мэрам, я ўжо не памятаю, тут можна неяк пра гэта даведацца. Но мне здаецца, Ніптон яны не хацелі захапіць, то бок яны тут, відаць, просто, магчыма, хацелі пасля таго, як збеглі з турмы, можа, просто хацелі тут асесці. Так, давай, што здарылася пасля таго, як усе атрымалі латарэйныя вось гэтыя білетцікі? What do you think? He started drawing tickets, and that's how people got punished. First up was the lucky losers. They got decapitated. Guess that's lucky because it's pretty quick. Then came the crucifixions. God damn, but those went on and on and on. Third place runners-up got enslaved. I got the fuck beat out of my legs, and the winner they let go free. Што здарылася з мэрам, дарэчы? Him? When his ticket came up, they burned him alive on a pile of tires. Окей. Яны тут некаторых людзей на слупы, дарэчы, павесілі. Ну, мы зараз пойдзем на вуліцу тут, галоўную, вы пабачыце гэта ўсё. Ну, няма сэнсу пытаць, чаму ён усё яшчэ тут, і ён сказаў, што яму зламалі ногі.
Ці он просто сказал про другое место, так? Не, он сказал, здається, що I сломав. don't know. I just love it here. What the fuck do you think, asshole? Prize for second place was I got to live, but they beat my fucking legs with hammers. I'm fucking crippled, get it? Можна зробити його наркоманом? А, до речі, тут є нейкая опція з медиксом. До речі, сапраўды дзіўна, што яму нельга вылечыць ногі. Ну, на медикс, And you're a добре. fucking dream come true, ain't you? How much you gonna give me? Де я тобі зараз у голову стрелю, бляха. Ти ж на тобі одну Big дозу. fucking deal. Hand it over. До речі, подкинули крышечку кармы. Так, а что некоторых у рабы узяли людей? Yeah, a bunch of those Legion fucks dragged them off right away. They were headed east, if you're feeling heroic. Так я, може, поспробую їх вирятувати? Ні. Don't act like you'd be doing me a favor. I don't give a fuck. Картей, хлопче, добре, сяді тут далей. А, до речі, накинули некий Later. квест. Чекайте, а што гэта? А, можна выратаваць кагосьці? Так, пачекайце, я не паглядзеў, можа тут нешта можна лутануць, дарэчы. А, што Максі можам даць наркоты? Ну так. Хаця медыкс не такая ўжо наркота. Але дзеля справядлівасці ад яе таксама можна атрымаць залежнасць. Стоп. А што гэта за... Тут заўсёды быў другі паверх? Мне такое адчуванне, што я, дарэчы, ні ў адным праходжанні не заходзіў тут на другі паверх. Бляха, я зноў ледзь не прапусціў часопіс. Так, ну, ежу мы браць не будзем. Мне здаецца, ежы у нас хапае. Дайце ад першай асобы, а то так лутаць не вельмі зручна. Я ж не памятаю пра другі паверх. Няма нічога цікавага? Ну, быццам бы не. Ёптыць. Ёсць наркотыкі? Мне чамусьці падалося, што ў ванне вада ёсць. Я ведаю, чаму я не памятаю гэтае месца, бо тут няма нічога. Акрамя гэтага сейфа. Слухайте, ведаеце, што я падумаў? Мы... Я звычайна не забіваў вульпіса інкульту, з якім мы зараз сустрэнемся. Але гэтым разам я ўсіх легіянераў пазабіваю. Просто, а чаму б не? Так, вавёрку на палачцы мы возьмем. Я бы ў сапраўдным жыцці, можа, такое паеў бы, дарэчы. Так, що тут ёсць яшчэ? Губную гармошку мы браць не будзем. Так, у нас ёсць уже одна такая піжама. Але, магчыма, можна адрамантаваць нашу. Так. Ага. Я нашоў нейкі кейс, у якім просто нейкае звычайнае смецце ляжыць. Пейнтган. Гэта што такое? Я чамусьці падумаў, што гэта зноў нейкі часопіс. Так, вон стаять легіянеры. Даць я крышачку яшчэ тут пахажу.
і потым мы да іх падыдзем. А що хлопець робить? Ты хто такі? Да, все добра, мы забілі гэтага раскапіёна. Ён на адной назе скокаў? Ці мне падалося? Ты хто? Hey there. Лол? Ён на одной нозе скокае. Я не памятаю такой анімацыі тут. Морозіва з вавёркай? Я не думаю, што гэта смачна. Ты хто? Hey there. Цікаво. Давайте паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Нічога быццам бы. Хаця тут столькі вось гэтых, ну як гэта называецца, трэйлер ці што гэта? А вось дарэчы тыя самыя латарэйныя білеты. Чакайце. Давайте возьмем, чаму не? Так, мы знайшлі лазерную вінтоўку. Гэта, дарэчы, адзін з хлопцаў, я так разумею. Які удзельнічаў у латарэі. Так, это адзенне нейкае даваеннае, мы яго браць не будзем. Ваду я пазбіраем. Пламбір з арэхамі памятаю. Але з вавёркамі не памятаю. Всё, я зразумеў, што ты маеш на увазе. Ён называўся вавёрка ці штосьці такое, так? Нейкая там шалёная вавёрка, крацей. Ну, карці, так, нешта такое было. Ці просто вавёрка. Шалёнымі былі гэтыя, як яны? Пчолкі. Правильно? Калі я не памыляюся. Так, вось гэта мы возьмем. Зноў нешта з вавёркі. Карацей, тут адна ежа, якую мы знаходзім, і уся з вавёрак. Так, тут я не был. Ай. Ай. Это что такое? Так, это рад скорпион, так? Чекайте, я памятаю, что тут у адным доме ёсць нешта накшталт пасткі. Так, я бачу. Вось яно. Блять, не-не-не. Так, а як раз... А дзе ЕД? Бля, як так размінаваць-то? І вось тут яшчэ одна. Да, блять, ЕД, не пхайся. Да ёптаць. Ой, божухна. Да, блять, ЕД, пропусти, калі ласка. Так, я ледь поспел, простое, что меня ЕД пхал постоянно, я ледь поспел разминовать. Слушайте, это так сам... Пшолки Адрашен, так, я про гэтыя пшолки. Блять, я открыл эту хуйню, так? Слухайте, а цікава, дарэчы, што я не мог размінаваць вось гэта. Вось гэтую пластину націскную. Ахуіцительны стол, які мы ускрылі. Столькі ўсяго карыснага знайшлі.
Так, мне чамусьці здавалася, што хіба не ў Блядь. На жаль, я ж шотган не магу ўзяць. Мне не хапае ремонта, каб адрамантаваць яго. Мне чамусь здавалася, што адным з гэтых дамоў мусіць быць нейкі... Блядь. Мусіць быць нейкі ці то робот, ці штосьці такое. Хаця, магчыма, гэта ў іншым горадзе. Я некую нататку знайшоў, але я не ведаю, што гэта такое. Какой-то дзіўны хлопец тут жыў. У яго ўсе шафы закрытыя на замкі. Халадзільнік нават зачынены на замок. Ён просто, відаць, не хацеў, каб нехта скраў вавёрку на палачцы. Дарэчы, можна ўзяць уха легіянера. Але я не вельмі памятаю, каму можна здаваць вушы легіянераў. Ну, але мы возьмем. Чаму б не? Я спадзяюся, хоць у гэтай шафе нешта будзе карыснае. Не, карацей, у гэтай шафе, бляха, уладар хаты закрыў водку і віно. Окей. Ладно, пойдзем тады да легіянераў. Слухайце, я памятаю, што вось гэтых хлопцаў выратаваць нельга. То бок, іх калі здымаеш са слупоў, яны проста гінуць. Ці штосьці такое. Ну, мы паспрабуем у любым выпадку. Давайте я адразу падхіляюся. Бо з гэтымі бомжамі я пасля размовы буду страляцца. Все, пойдем. Зараз до нас выбежить Вульпіс. Так. Я спадзяюся, ну, типу, мне атрымаецца іх забіць, дарэчы. Здарова. Don't worry. I won't have you lashed to a cross like the Голос, rest of дарэчы, these такі degenerates. цікавы. It's useful that you happen by. I want you to witness the fate of the town of Nipton, to memorize every detail. Камусьці з And НКР. then, when you move on, I want you to teach everyone you meet the lesson Егоре, that Caesar's Legion taught Гэта here. я нешта казаў, відаць, так? І ты працягнуў тэму, але я... Карацей, мне гэта ўжо не першы раз. Я нешта пачынаю казаць, праз хвіліну потым забываю. Што ты... Пра якую тэму ты казаў? Ну, наконт НКР і рэнджера. А што ён папрасіў, дарэчы, нас? Які урок я мушу вывучыць ад таго, што вы тут усіх пазабівалі? Where to begin? That they are weak and we are strong? This much was known already. Урок просто But the кажа, depth што of мы іх their забілі, moral бо мы былі sickness, моцныя, а яны their слабыя. Dissolution? Nipton serves as the perfect object lesson. Ну, тут, карацей, нейкая гісторыя, нібыта ў Ніптоне былі нейкія справы, такія не зусім легальныя і магчыма нават наркотыкамі гандлявалі ці штось такое, то, карацей, гэта можна недзе ў тэрмінале пачытаць. І, карацей, калі сюды прыйшлі легіянеры, яны просто, тыпу, такія, нібыта яны малайцы, чыняць правасуддзе праз гвалт. Што тут здарылася? Nipton was a wicked place, debased and corrupt. It served all comers, so long as they paid. Profligate troops, powder gangers, men of the вушы здаваць Legion, НКР, such as все, myself. дякую. The people here didn't care. It was a town of whores. For a pittance, the town agreed to lead those it had sheltered into a trap. Only when I sprang it did they realize they were caught inside it too. Так. Вы ўсіх схапілі? Yes, and herded them to the center of town. I told them their Я, sins, дарэчы, перад the пачаткам foremost стрыма being паставіў disloyalty. I попач з told them that when сабою legionaries are дзве disloyal, шкляначкі. some are Адну з punished, вадою, the others іншую, made to ну, watch. з невадою, карацей. And I announced the lottery. Прыйшла кошка і пачала Each піць clutched his з адной ticket, са hoping шклянак. it would set him free. Each did nothing.
Давялося Even when взять яшчэ, loved ones бляха, один were dragged кубышек away так to само be с водой. У меня killed. теперь тут стол заставленный, бляха, водою, не водою. Так, вы навошта схапілі невінных жыхароў? Innocent. Hardly. Cowardly, though. They outnumbered us. Yet not once did they try to resist. Я вже казав, певно, краці, They Вульпіс stood Інкульти and такий watched as their fellows were вельми цікавий butchered, голос, доволі унікальний crucified, and burned, one by one. для гэтых They гульні. stood and hoped their turn would not come. Each cared only for himself. Мы можем что-нибудь яго спытаць, але я насамрэч не бачу сэнса. Давайте з імі пафайцімся. Я спадзяюся, мяне не заб'юць просто ў 3 секунды. Ну, я калі што я захаваўся перад самой размовай. As are all crimes, if you feel strongly about it, attack us, and soon you won't feel a thing. Да ізі. Ти куди побіг? Бляха, як вони болюші стріляють. Тут пси яшчэ нейкі. Так, я спадзяюся, ЕД вывезе файт. Так, хто мне так болюча настраляў? Наўрад ці вось гэтыя бомжы, хутчэй за ўсё вось гэты гад з вінтоўкаю. Бля, я не траплю на 30%. Дайце папсам тады шмаляць. Не, бля, толькі зноў не гэты баг. Пиздец, я зараз помру. Что адбываецца? Бля, зараз меня заб'юць зноў праз гэты дэбільны баг. Так, мне здаецца, ЕД забіў Вульпіса. Давайте хилиться с тимпаком. Жерти мидикс. Бо нас зараз заб'ють нахрен. Бляха, вельмі дрэнная ситуация, у меня хп амаль не засталося. Так, мне пункты дзеяння спатрэпіцца. Можа, вось гэтыя жерці. Каб хутчэй экшн-поінты аднаўляліся. Короче, давайте впіць сансет з парілу, каб хутчэй хп было. Так. Ну, слухайте, я думаю, мы вывезем гэты файт. Так. ЕД, дарэчы, мне здаецца, выбіў зброю. У аднаго з гэтых хлопцаў. Не трапіш. Не пад... Блять! Козёл мяне забіў. Блях, один, літаральна один застаўся. Бля, нанова ўсю гэтую размову. Don't worry. Дайте проскипаем, прокликаем хутенько. Так, давайте адразу. Я цяпер закінусь усім гаўном гэтага свету, медыксам, Джет таксама. Дать психа бахнем. Выпьем бутылечку сансет со спарилы и почнем стрелять по головах. Все, бомж готовы. Так, кто так балюша? Вось гэты, пэўна, так балюша страляе. Стоп, а что у меня зафейлилося? У меня некий квест зафейлился. А чаму?
Чекайте. А что за квест зафейлился? А, это... Фу ты, боже мой. Это квест на тое, каб перадаць словы легіёна. Вось гэты маразм, карацей, тую лухту, якую ён зараз нам нёс. Перадаць, відаць, НКР. Ну, тыпу, гэта ў выпадку, калі ты хочаш адгульваць за легіён. Але мы гэта рабіць не будзем. А дзе ЕД? Алло, дзе ЕД? А, все нормально. Ёптись. Я просто забоялся, что яны ЕД заб'юць. Так, ну ЕД хапае, а вось мы зараз знов загінем. Блять. Это уже другі раз запар гэты баг. Гэта дакладна некая лухта з фэпасамі. Ага, бомж. Все? Keep fighting. Да это ты працягвай змагацца, давай. Падымайся. Keep fighting, ён мне кажа. Так, ну все, паспяхова. Чекайте. Ці патрэбная нам броня легіёна? Хаця які сэнс, я все адно, ну, хадзіць у гэтым гаўне не буду. Я б узяў насамрэч просто дзеля таго, як потым прадаць. Але мне не літаральна уже няма просто месца на тое, каб насіць нешта. Можна, дарэчы, крыху парамантавацца, каб паменшыць вагу, якую мы пераносім. О, дарэчы, а вось мне здаецца, мы ўпершыню пабачылі грошы, якія выкарыстоўваў легіён. Это першае з'яўленне грошай легіёна. Дынары легіёна. Ну мы их збіраем, я не памятаю дзе. А, мне здаецца, у казино можна будзе абмяняць на крышкі. Калі я не памыляюся. І як і гэтае, і як і долары НКР. Так, давайте поглядзім, што можна парамантаваць. Давайте скідаць вось гэты капялюш. Я спадзяваўся, што ім можна будзе адрамантаваць наш капялюш, але, на жаль, не. Тут есть бронька НКР, але яна важыць 26 кілаграмаў. Іх броня як маскіроўка працуе? Так, я ведаю. Ну, тыпу, як і гэтых. Ну, як і НКРовская, як у выпадку з падрыўнікамі броня падрыўнікоў таксама. Але ты маеш на ўвазе, што ўзяць просто на той выпадак. Тут есть одна лакацыя, дарэчы, нам па дарозе, у якую можна будзе зайсці, улічваючы, што мы, я так разумею, мы зараз сапсавалі адносіны з легіёнам. Раз те, што забілі вульпісы інкульту, то, магчыма, нам гэта спатрэбіцца, дарэчы. А дзе паглядзець гэта? Не, ну яны нейтральна да нас ставяцца. Мне здаецца, можна будзе да іх прыйсці нават без маскіроўкі. Так, я вось гэта гаўно налутаў. Вось гэта можна адрамантаваць. Давайте выкінем вось гэту вармент-вінтоўку, яшчэ адну, якую мы падабралі. Яна важыць 5 кілаграмаў, у нас ёсць лепей. Яна цэлая, рамантаваць пакуль што не патрэбна. Таму...
Так, міни я так само викину. Ведаеце, я вось гэта, дарэчы, таксама выкіну. У нас лепі шатган. 5,6. Ну так, гэта лепей. Ну, караці, у нас шатган лепей. Трэба, дарэчы, паспрабаваць. Лазерная вінтоўка важыць 8 кілаграмаў. У нас ні патронаў на яе няма. Яна амаль нічога не каштуе, я, караці, таксама выкідваю. Лян, здароўкі. Гэта Counter-Strike 2D. А можа 4D, я нават не ведаю. Вось гэта цікава паглядзець, што за зброю. Не памятаю такое. Ды і гэта гаўно мы выкінем. Бронька НКР нам не спатрэбіцца, бо, ну, у сэнсе выкарыстоўваць яе прынамсі як маскіроўку. Бо з НКР у нас плануюцца даволі добрыя адносіны. Давайте паглядзім, можа, у мяне ёсць некаторае смецце, якое мне ўжо не патрэбна. Вось гэта, напрыклад. Вось гэтыя часткі электронікі. Яны важаць шмат. Яны нам не патрэбныя. Трэба дайсці ўжо нарэшце да новака. Хочацца ў караван крышачку згуляць, калі шчыра. Дайце паглядзім, можа, есці хочацца. Ці піці. Так, піці хочацца, есці таксама. Спаць пакуль не вельмі хочацца. VR Vulgaris? А, так. Я ў чатырохмернай прасторы існую. Що я хацеў? А, я хацеў паесці і папіць, вось што я хацеў. Слухайце, вось гэта шмат важыць. Нейкі ланч. Блін, але ён памяншае даволі моцна ежу. У нас нават такой, ну, нам не настолькі хочацца есці. Трэба нешта такое паменей. Вось гэта, напрыклад. Давайте вавёрку есці. Вось што я падумаў. Всё, есці не хочацца, і давайте крыху пап'ем. Я там назбіраў даволі шмат вады. Ачышчаны. Ну все. Ёптыть. Это я такое раскидывал? Тут, дарэчы, вось у гэтым памяшканні будзе даволі цікавая рэч. Я так... Так, там нехта падарваўся. Я такога не бачыў, вот мне здаецца, ні ў адной часткі, акрамя Нью-Вегаса. Караце, тут трэба быць асцярожнымі, падыходзячы да гэтых трупаў. Бо, караце, што рабілі легіянеры? Яны трупаў клалі на міны. І атрымоўваецца, што калі ты падыходзіш да трупа лутаць яго, тут некаторыя трупы проста вось так пакладзены, спрацоўвае міна. І вось я не памятаю, я не бачу, мне здаецца, у ніводнай іншай трохмернай частцы Fallout вось такі штрук. Таму лепей падыходзіць... Ага, вось бачыце? Тое, што я казаў. Так, мы нейкі ключ знайшлі, але не памятаю, ад чаго гэта нават. Дайце міну адразу выкінем, каб не таскаць з сабою. І захаваемся. Бляха, еды напужаў мяне. А, я зразумеў. Карацей, відаць, гэта адна з сабакаў падарвалася на міне. Ну, калі мы ўвайшлі, там нешта проста выбухнула.
Так, хлопче. Давай, рухайся. Я пам'ятаю, тут будзе яшчэ пару месцаў, дзе трэба быць уважлівымі. А, у нас ключ быў ад падвала. Добра. Ау. Едек, шмаляй. Так, що тут яшчэ ёсць? А божах. Я так крышечку похожу, позбираю. Може будзе які-небудзь лут цікавы. Ай-яй-яй-яй-яй. Гэта, карацей, легіянеры тут пакінулі пасля сябе. Бляха. Так, там недзе яшчэ адна. Так. Дзе пёс? А, 8. Всё? Больш нікога не будзе? Цікава, а што гэта такое было? Это тыпу як нешта накшталт залы, дзе сустрэчы праводзілі. Ну, мясцовая ўлада, я так разумею. Я вот не памятаю, ці мы знойдзем тут мэра недзе забітага? Ці не? Чамусь здавалася, што тут было нешта карыснае. Можа, на другім паверсе. Так, пачакайце. Я не пойду на другі паверх, пакуль я не залутаю падвал. А тут яшчэ некалькі лесвіцаў. Блядь, божухна. Я, правда, не ведаю, навошта яны зрабілі гэты, ну, типу, праз загрузку гэта. О. Сансет саспарыла. Так, стимпак, табак, які можна пажываць, і гэта памяншае прагу спаць. О, патроны нейкія. Давайте рэвальвер возьмем, мы зараз лакі свой адрамантуем. 9-миллиметровый я брать не буду. Возьму только патронные. Я, дарэчы, так і ніводнага раза так і не скарыстаўся гэтымі магчымасцю крафціць патроны ў гэтай гульні. Бо звычайна як, ну, патронаў хапае. Альбо просто лень гэтым займацца. Тут крафт крыху такі складаны. Трэба порах асобна набываць, там нешта яшчэ. Мэр, ці як яго трэба зваць, уладальнік бардэля. Ну так, я памятаю, што тут, ну, карацей, яго легіён Цезаря забіў менавіта за тыя справы, якія ён вёў у гэтым горадзе. Гэта, магчыма, можна прачытаць недзе з нейкага тэрміналу. Калі мы знойдзем яго. Бляха, ну тут яны псоў пакінулі. Слухайце, ЕД даволі моцна раздае. Мне амаль нічога рабіць не трэба. Так, я хацеў адрамантаваць свой магнум. Лакі я маю на ўвазе. Але зробім гэта потым, бо я думаю, мне тут яшчэ спатрэбіцца пастраляць.
Нейкая кепка з акулярами. Так, блядь, я заблукаў. Ага, бачыце? Паклалі труп на міну. Так. Знайшлі крышачак крыху. Яшчэ крыху набояў. Тут такое вялікае памяшканне, бляха. Неяк занадта ўсяго. Яшчэ нейкая адна заля. Хаця тут, магчыма, у адным, ну, у гэтым будынку, можа, быў тыпу як і суд, а там і месца, дзе, ну, тыпу заканадаўчая галінка ўлады ў гэтым горадзе была. Тыпу ўсё ў адным месцы было. Так, а вось, дарэчы, офіс мэра, так? Бляха, я як быццам бы, ну, подсвечваю пібоем усё, але ўсё адно так цёмна. Нічога не бачна. Слухайте, а дарэчы, колькі у нас ужо гэтых... Мы уже, дарэчы, сабралі 22 крышкі з зорачкамі. Што такое рэбаунд? Ага, я зразумеў. Наркота, якая павялічвае аднаўленне пунктаў дзеяння. Так, это офіс мэра. А што вось гэта за памяшканне? Цікава, чаму я знаходжу ў стале набоі. Нехта трымаў набоі у працоўным стале? Як быццам бы навошта? У мяне б на працоўным стале ляжалі бы алоўкі, напрыклад. Ці асадкі. Ну, хаця свет постапакаліпсіса, што тут здзіўляцца. Так, дзе? Стоп, гэта туалет? Слухайте, добра, што прапампавалі ўзлом. Мы просто зараз ходзім, літаральна ўзламваем. Усё. Бо на ўсё хапае навыку. Блять. Але тым не менш заколку не хочацца зламаць. А вось, дарэчы, заколкі. Нешта я шмат часу у гэтым будынку праводжу. Трэба ўжо па крысе выходзіць адсюль. Да нешта накшталт кастэтаў ці штосьці такое. Ну, мы не будзем браць. Не бачу сэнсу ў гэтым. О, бафаут. А тут ёсць у гэтай гульні нюка-кола тыпу розных відаў? Я нешта не памятаю. Я думаю, гэта лухта толькі у фалаутах ад Bethesdy. Так, давайте пачытаем, што тут у мэра было. Слухайце, а як працуюць кнігі ў гэтай гульні? Да прыкладна так жа, як яны працуюць у гэтым, у першым і другім фалауце, правильно? А не ведаю, навошта мне гэта латарэйныя білеты, але возьму. Пачакайце, я просто не памятаю,
Дзе яны, дарэчы? Гэта хутчэй за ўсё вось гэтай катэгорыі, так? Так, а дзе кніга, якую лутануў? Так, кніга па навуцы. Я так разумею, яна мне дасць прыкладна 2 навукі, хутчэй за ўсё. 2 пункты. І, відаць, з навыкам пэўным я атрымаю 3. Ці наадварот, я атрымаю 1 зараз і 2 з пэўным навыкам. Яна проста шмат важыць, так не вельмі хочацца яе таскаць з сабою. Тыпу, хочацца адразу вывучыць ды пайсці. Чакайце, у меня тут котка вырашыла падраць крэсла. Ладно, потым тады пачытаем. Так, відаць, сапраўды, тыпу, у мясцовага мэра ўсё ж была нейкая дамоўленасць з гэтымі, з падрыўнікамі. А, стоп. А раптам ён не той самы Кук, пра якога казалі падрыўнікі? Мне проста крыху лень зараз гэта ўсё чытаць. Тут зашмат усяго. Можа, гэта ён, дарэчы, дапамог падрыўнікам вызваліцца? Цікава. Так, я ўсё пачытаў. Я так проста паклікаю. Просто на усялякі выпадак, можа, тут нейкі квест пачнецца праз гэта. Так, а як выйсці адсюль? А дзе выйсці-то? Бляха, тут 3 паверхі, я заблукаў у іх. Так, куды? Як выйсці адсюль? Тут? Бля, нарэшце. Я, калі выйшаў, мне, ну, карацей, мне стало падавацца, нібыта нехта страляе, але гэта вагонь быў. То ў вагне так нешта трашчала. Дарэчы, можна тут таксама пахадзіць па паштовым скрыням, пашукаць. Добра, Метэй горы, добра. Дзякуй, што завітаў. Давай, бывай. Так, що тут ёсць цікавага? Що можна взяти з собою? Ежы, дарэчы, у гульне шмат, то бок на гэтай складанасці, а на хардзе тут аніякіх праблем праз гэта. То бок, ну тут засёды літаральна амаль у кожны дом заходзіш і ежы хапае. Ну слухайце, быццам бы неяк і ўсё. Адзінае, што я не зусім памятаю, вось куды вядуць вось гэтыя пуці чыгуначныя. А, я зразумеў. Окей.
А цікаво, до речі, тут можна неяк до Ніптона пройти, типу напрямую. Чекайте, давайте заховаемся. Я крыху пройдуся у гэты бок. Я просто не памятаю, што ў гэтай частцы карты знаходзяцца. Так, як тут... Давайте аўтаматычна пакуль паходзім. Так, а тут гэтыя бальшарогі пасуцца. Нека цікавае месца. Блин. Бачу койотаў. І нейкая бляха пяршора з койотамі. Стоп, пачакайце, а чаму яны... Слухайте, може я дарма їх забиваю? Вже нейкі маленькія койоти, які тут зі своєю мамою сядзелі. Я прийшов і почав їх забивати. Я як быццам бы не нападали на мяне. То бок як бы, ну, атрымоўваецца, што гэта я. Слухайте, вось я цяпер сябе пачуваю поўным гаўном. Тут, карацей, сюды прыйшоў вось гэты прыдурак, забіў іхнюю мамку, а яны забілі вось гэтага хлопца. Слухайте, нейкая сумная гісторыя, бляха. Я не хачу забіваць койотаў, я перадумаў. Я не перадумаў. Я непрыгожа паступіў, мы не будзем так рабіць. Блях, это ЕД такі гук издае. А что такое? Бляха, почекайте. Все, добро. Та нешта ў гульні забагавала. ЕД пачаў нейкія дзіўныя гукі здаваць. Так, все, цяпер мы зноў туды ідзем, але гэтым разам я не забіваю бедных койотаў, якія так страцілі сваю маму. Матулю сваю. Это непрыгожа з майго боку было. Давайте просто так, абыдзем іх. Там все одно нічога цікава, там ляжыць хлопец, у якога крышачку патронаў, гэта не тое, што нам надта патрэбна. Так, я ж нават вас бокам абышоў. Навошта ты сюды пабег? Я просто спрабую зразумець, ці ўвогуле варта ісці ў гэты бок. Не памятаю увогуле гэты шлях. Ці можна тут нешта цікавае знайсці. Акрамя скарпіёнаў, які дакладна захочуць нас за сраку джаліць. Я нават страляць у іх не буду, няхай ЕД гэтым займаецца. Не хочу марнаваць патроны. Так, я бачу на радару, што тут нейкая лакацыя ёсць.
І я насамрэч памятаю, што недзе тут некае непрыемнае месца з кіпаю радыяцыі і нейкімі монстрамі. Так, знайшлі нейкіх бомжей. Чакайце. Рэгіёны, вітаначкі. Не пацэліш. Вось я бачу, што на радары вельмі шмат ворагаў, недзе там за халмом. Карацей, мне здаецца, што тут недзе побач мутанты. Я памятаю, што яны недзе тут ашываюцца. Чакайце, давайте адрамантуем. О, дарэчы, знайшлі яшчэ карты ігральныя. Гэта мы возьмем. Гэта нам спатрэбіцца. Пасля гэтага падарожжа будзе з такім кайфам зайсці ў які-небудзь, напрыклад, галава хлопца катаецца. У які-небудзь новак і з кімсьці пагуляць у караван, калі шчыра. Во, пайшла радыяцыя, ага. Так. А мне здаецца, у меня і антырадына-то не шмат, таму я нават туды не пайду, я думаю. Давайте броньку скураную возьмем, адрамантуем нашу. Ну, такая даволі ўжо пашкоджаная была, дарэчы. Ну так, вон ты, бомжи. Карацей, некае непрыемнае радыяцыйнае месца. Я туды не пайду. Прынамсі, пакуль не мае абароны нармальнай ад радыяцыі. Наконт латарэі, тыпу, гэта яны вось гэты сюжэт з латарэі яны адкульсьці ўзялі? Тыпу, як з нейкай кнігі некай, так? Як мы яму галаву знеслі? Я насамрэч, не здзіўлюся. Ну, тыпу, гэты галоўны гейм-дызайнер у Нью-Вегас Джош Сойер. Ён такі хлопец даволі начытаны і цікавы. Я б не здзівіўся, калі ён сапраўды вось гэта ўзяў як адсылку да пэўнай кнігі. Ну. Так, ваду возьмем. 10-миллиметровый пистолет, пулемет мы брать не будем. Кулемет мы брать не будем. Бо ён важыць шмат, типу месца у нас не хопіць. Знайшлі нейкую базу гэтых шакалаў, ці як яны тут называюцца. Гэтая група рэйдараў. Хаця мне здаецца, тут раней былі, нейкія звычайныя пасяленцы, відаць, рэйдары просто захапілі гэтае месца. Слухайце, нешта шмат стала трапляцца картаў. Гэта добра. Абсент знайшлі. Давайте возьмем. Чаму б не? Так, гэта бронька таксама скураная. І нават лепіць за тую, якая на нас зараз. А як она выглядае? Дарэчы.
Ну я не ведаю. Важыць шмат, мне наша больш неяк падабаецца. Не, 15 килограммов я докладно не буду брать с собой. Что вось гэта такое? Ой, бляха. Это дебильная винтовка. Я такого прыцэла вось, акрамя вось гэтай стрэльбы больш нідзе не бачыў. Гэта просто жаданне. Як праз гэта страляць увогуле? Так, медыкс мы возьмем. Ваду таксама. А шотган брать не будем. Лол. Слухайте, тут докладно было раней, ну, некая база, відаць, вось гэтых, я не памятаю, як яны дакладна называецца. Гэта група людзей, якая збірае некаторыя рэчы, шукае, збірае рэчы. І я так разумею, да іх просто ўварваліся рэйдары. І пазабівалі ўсіх. Блядь. Трэба нейкую іншую зброю ўзяць. Я давно, дарэчы, не бачу такіх аўтаматаў у гульні. Мне чамусь здавалася, што нешта такое толькі ў DLC будзе. Трэба заўсёды быць уважлівым, каб раптам не прапусціць крышку з зорачкай. Так, я гэтых хлопцаў не лутануў, так? Што гэта? А, нейкае смецце просто. Так, набои возьмем. Давайте возьмем вось гэтую зброю з дзіўным прыцэлам. Мы ее будем ремонтовать нашу. Ну, слухайте, хлопцы дакладна любілі гуляць у карты. Прынамсі, гэта я магу сказаць по іхняму інвентару. Трэба таксама звяртаць увагу, каб не прапусціць часопіс які-небудзь. А вось, дарэчы, часопіс. Яшчэ адна такая бронька, як была там звонку на хлопца. Але, як я ўжо казаў, карацей, яна зашмат важыць, я не буду яе браць. А вось сансет з парылу мы заўсёды возьмем. Так, кашач'і вочы, гэта дае магчымасць глядзець у цемры, хаця тут такая цемра, што я нават не ўпэўнены, што гэта патрэбна. Ну, хаця дзеля справядлівасці ў такіх памяшканнях можа спатрэбіцца. Бо тут без спідбоя, ну, даволі цёмна. Так, пойдзем. Мне здаецца, мы ўсё тут абшукалі. Так? Гэтую статую, дарэчы, адсюль бачна. Вось ж сапраўды вялікая лухта. Так, а я магу неяк сюды забрацца. Я думаю, што вось у гэты бок далей няма сэнсу ісці. Хаця пачакайце, тут нешта цікавае.
А бляха гэта. Звычайная лінія электраперадач. Ну, калісьці была. Ой, слухайте, ведаеце, што мне здаецца, нейкі ўспамін, што тут нібыта ходзіць недзе кіпцюр смерці. Ці штосьці такое. Альбо мне просто здаецца, я з чымсьці пераблытаў. Нейкі сервіс чыгуначны. Так, давайте накидывать у размову. Подвысім, можа, нават до 45. І закидывать таксама во ўзлом далей. Я даганю недзе до 90 прыкладна. І на гэтым спынюся. Давайте паглядзім, якія навыкі можна ўзяць. Ну, то бок перкі. Што-небудзь цікавае. Вось гэтую штуку трэба было браць, мне здаецца, раней. Гэта дазваляе атрымоўваць больш перк-поінтаў на кожным узроўні. Ну так, тут так сапраўды напісана, што гэты перк лепей браць на самым пачатку. То бок не перк-поінтаў, а скіл-поінтаў. Що тут ёсць яшчэ цікавага? О, вось дарэчы, вось гэта тое, што я казаў. Вось з дапамогу гэтага перка можна атрымоўваць дадатковы бонус за тое, што ты чытаеш часопіс. Ён, наколькі памятаю, там, так, ён падвойвае эфект ад часопіса, і можна атрымоўваць дадатковы пункт за тое, што чытаеш кнігу. І вось гэта я хачу ўзяць. Вось гэта я хачу ўзяць. І тады нават, магчыма, нам дастаткова будзе падвысіць узлом до 80. Тут просто есть пару месцаў, дзе можна цікавыя рэчы ўзяць праз узлом, але там патрэбны узлом 100. Да, ведаеце, што давайте гэта браць. Гэта крутая рэч. Ось, у нас, дарэчы, ўжо узлом 80. Я мяркую, што калі у нас ёсць адпаведны часопіс, які падвышвае узлом, можна здабыць адну вельмі добрую снайперку. І давайте пачытаем кнігу, якую я раней знайшоў. У меня навука падвышана закон таго, што я прачытаў, ажно на 4 пункты. Так? А так бы было 2. То бок нават гэта лепей, чым я думаў. Давайте захаваемся. Так, тут нічога карыснага. Не памятаю гэта месца, дарэчы. Ну, навошта яно ў гульні? Можа, для нейкага квеста, можа, яшчэ нешта такое, а можа, проста. Ну, гэта цікава, што тут насамрэч атрымоўваецца, тут ёсць нейкі, як іншы шлях да Ніптана. Я пра гэта нават не памятаў. Я думаў, што у Ніптану можна трапіць толькі праз тую дарогу.
А, все, я зразумеў, дарэчы, што гэта за месца. Бальшарогі багалі. Заспаўніліся 3 ў адным месцы. Можа тэпнуцца лепей тады да Ніптана, а не пехам ісці гэты шлях. Ну все, насамрэч мы цяпер можам рушыць у бок Новака. Вось па гэтай дарозе. А дзе там, дарэчы, гэты аэрапорт? Ён недзе тут будзе, ці што? А, ну я думаю, мяркую, мы да яго яшчэ не дайшлі. Так, это конус нейкі дарожны. Я падумаў, што гэта чалавек стаіць. Тут, дарэчы, таксама нейкая засада будзе. Пастка нейкая. Калі я не памыляюся. Ага, вон ідуць. Слухайте, а давайте я з вармінт вінтоўкаю, з глушителем іх паспрабую забіць. Калі крыху бліжэй падыдуць. Ты бальшарогі так смешна стаяць на гары. А, бачыце? Бомж стаіць вон. А што, я не трапляў яго? Все, покаціўся. Ну, я, значит, не просто так памятаў, што нейкая пастка будзе. А вось гэтых два я нешта ўжо не бачу. Тут же нехта шоу, хіба не? Ага, блять, я выдал сам себе. Я сподіваюся, єде не загине. Коли ласка. Да божух, на что с трапностью? Так, у ЕД шмат хп, до речі. Так, атрымалася трапіць. Все? А дзе яшчэ адзін? Ці яго ЕД забіў? А вось гэта добрая рэч. Давайте возьмем. Это винтовка, якая гранатами стреляе. Я мяркую, нам спатрэбіцца. Наркотык, які памяншае раскід ад зброі. Таксама возьмем. Так, дзе гэты тут загінуў? Так, нож ягоны я бачу. А, вось ён ляжыць. Металлічную броню я браць не буду, яна просто неймаверную колькасць вагі важыць. Так, давайте знойдзем гэтага хлопца, які тут сядзеў. Так, а што яго было цікавага? А, не, стоп, гэта той, які з пісталетам-кулямётам. А быў яшчэ адзін недзе. Мне здаецца.
Я его, видать, уже и не знайду. Я не думаю, што яго нешта сапраўды там карыснае было, але... Ну, можа, крышак, якіх можна было б у яго ўзяць. Ну, я яго не бачу. Не, я, на жаль, яго не магу знайсці. Тут у такой графіцы было б часам патрэбна, ну, які-небудзь, не ведаю, перк на тое, каб лут крыху падсвечваўся ці штосьці такое. О. Знайшлі яшчэ сансет са спарыла. Блять, ну охуетительно. Я зноў страціў увагу. Бляха, цяпер трэба будзе скарыстацца наборам для доктара. Ну добра, што у нас іх прынамсі хапае. Мне праз выбух ногу сламала. А, я зразумеў, я... Бляха, раней што рабілі гэтыя легіянеры? Яны міны клалі пад трупы. Гэтыя чэрці кладуць міны пад гэтыя дарожныя конусы. Заўсёды трэба быць уважлівым. Так, я, дарэчы, выкіну гэта. Я не збіраюся гэта з сабой таскаць. Давайте лаки отремонтуем. Пойдем. Так, а дзе мы, дарэчы? Што гэта за частка? Я просто не памятаю гэтае месца. Можа, гэта штаб нейкі НКРовскі? Ну, як быццам бы просто вельмі падобна на гэта. А, не, гэта раньше нейкая. Ну, давайте позбираем патронов, набоев. Трэба будзе потом справдзіць. Мне здаецца, я уже столькі набояў налутаў, што мне некаторых, якім я, дарэчы, можа, нават і не карыстаюся, зашмат. Дайте вармін вінтоўку возьмем, адрамантуем нашу. Що тут ёсць цікавака? Так, знайшлі для лакі набояў крыху. Нека дзіўная раньше, дарэчы. Это ўсё, што яны вырошчвалі тут? Просто нейкія расліны. Так, это можна лічыць за раньше у такім выпадку? Я думаю, на раньше мусіць быць жывёлы. Хаця, магчыма, жывёл усіх пазабівалі легіянеры, дарэчы, вось што я думаю.
Так, гэта Searchlight, наколькі я памятаю. О, дарэчы, НКРаўцы. Палююць на кагосьці. Слухайте, а можа... Там уже рэйдер нейкі. Давайте пойдзем паглядзім. А не, гэта нармальныя хлопцы. Просто НКРаўцы нейкі крыху... На пагатове. Нібыта ідуць з кімсьці змагацца. Так, адкуль? Хто страляў? Нішто сабе тут паці. Бляха, трэба лакі ўзяць. А, гэта дзіўныя пачвары. Найтсталкеры. Гэта, караці, нейкая помесь яшчарыц з ваўкамі. Ёсць цікавы момант. Вось гэты Найт... Як яны там зноў? Найтсталкеры. Яны, карацей, ну, яйкі адкладваюць. То бок гэта нават, ну, не сасун. Гэта сапраўды нейкая яшчараца. Хутчэй, ну... Бля, дзе я захоўваўся? Яны неяк хутка мяне разабралі. Давайте тады з Грэнд Лаунчера тады ім шмальнем разок. Дзе яны просто пару разоў кусь зрабілі і ўсё. Так, давайте ад першай асобы. Ай-яй-яй. Блях, як бы еды не забіць. Колькі хп у ЕД? А, нормально. Яго таксама зачапіла. Цяпер і мяне, дарэчы, зачапіла, но добра, што не... Я нічога не зламаў сабе. Алло. Всё? Ці яшчэ нехта застаўся? А, гэта кратакрысы, ну гэта... Пацука краты, карацей. Ладно, іх, карацей, не будзем чапаць. Трэба падхіляцца пасля такога. Давайте піць сансет са спарылу, альбо... Нюка-колы, дарэчы, шмат. Цяпер, правда, піць хочацца пасля гэтага. Так, ёсць два шляхі. Альбо рушыць туды далей да гэтага. Божухна, я ўжо пачынаю забываць назвы. Да Новака. Альбо можна рушыць у бок Searchlight. Тут цікавы проста квест, дарэчы, будзе. Адзіная праблема, што тут няма побач
гандляра, мне здаецца, ніякага, а я уже не, ну, зашмат налутаў. І было б нядрэнна паскідваць. А, вось, дарэчы, аэрапорт, про які я казаў. Окей, то бок ён... А, ну так, это Сёрчлайтаўскі аэрапорт. Сёрчлайт, калі што, гэта вось гэты горад. Ну, такая назва. Я бліжэй не буду падыходзіць, там, ну, карацей, там можа квест пачацца. Я так спрабую зразумець, як тут лепей прайсці. Давайте, можа, нават пойдзем по гэтаму квесту, які ў нас зараз. Паспрабуем выратаваць тых, каго захапілі ў Ніптане. Так, бачу. Стаять бомжи у спадніцах. Так, що я натисну? Не-не, подыми. А, слухайте. Ось ми бачили, там шлі НКРовці. Ой, не-не, їх треба забивати. Треба забивати. Зараз я малю певнено на караван подуть. До речі, максимум ми з караванщиками можемо зараз погандлювати. Як би так сховатися, каб з інвіза їх забити? Ну, 25 гэта занадто малый шанец. I don't see that. Hard. Another kill. Бляха, я сподівався, що буде лепей. My Я не надто трапний хлопець. Я спробую потрапити у нас коп'єм. Так, а ось ножом він докладно потрапить, до речі. Покуль я лухтой займався, його, до речі, забив. Де? А ось мяркую, за гэта я уже пачну страчваць рэпутацыю у легіёна. Retribution. Retribution. Зараз мы тебе наваляем. Так, я спадзяюся, караваншчыкаў не заб'юць. Все, я сапсаваў адносіны з легіёнам. Где кто? Так, кто из вас гандляр? Hey there, need anything? Давай погандляем. Sure. Here's what I got. Добре. Ой, до речі, шмат даволі крышек. Можна продать билеты лотерейные. Я правда не ведаю, чаму яны ўвогуле нешта каштуюць. Гэта дзіўна. Так, что можно... Мне здаецца, у меня уже ежы всялякай зашмат. Нешта дакладна уже можно скидывать. Так, турбо знайшлі. Гэта, дарэчы, цікавы... цікавы наркотык. Ён час запавольвае. Калі я дакладна памятаю. Так, што тут можна скінуць? Ну, слухайце, так быццам бы ўсё карыснае, асабліва і няма чаго скідваць.
Вось гэта гаўно можна скінуць. Гэта проста чыпсы. Наколькі я бачу, яны амаль не даюць ежы, даюць толькі радыяцыю. Стейк з гекона. Гэта мы з'ядзім потым. Так, а што яшчэ тут ёсць? Мне, дарэчы, скончыліся набоі вось гэтыя 40-мм гранаты. Таму я мяркую, што можна прадаць вось гэтую вінтоўку. Яна шмат важыць, набояў для іх ўсё адно няма. Рэвальверам гэта можна адрамантаваць на шлак, і мы пакуль яго пакінем у сябе. Слухайце, відаць, спатрэбіцца прадаваць набоі. Што мне шмат важыць і чым я не карыстаюся? 10-мм шмат, і я імі не карыстаюся. З іншага боку, шкада прадаваць патроны. Бляха, не ведаю. Можна потым стэпнуцца ў Гудспрынгс і скінуць у нашай схованкі у доктара дома. А што ў цябе, дарэчы, ёсць? О, дарэчы, можна купіць моды на зброю. Давайте пашукаем, можа ёсць нешта карыснае. Ого, 2000 каштуе мод, нішто сабе. Ну гэта на зброю, якой у нас усё адно на дадзены момант няма. Так, картавых гральных, я так бачу, таксама няма. Так. Што нас павагі там? Нам дакладна трэба скідваць набоі. 20 кілаграмаў засталося. Можа хлопцаў вось гэтых падлутаць і паспрабаваць пагандляваць з дзяўчынай, ёсць шмат крышак ёсць. Бля, але я зараз не даганю яе. В які бок вы ідзіце? Ты гандлярка? Хто гандляр? Hey there. Need any? Стоп, гэта іншае. Там Sure. мне здавалася, там Here's what I дзяўчына got. нейкая. Так, вось гэта забірай. Коп'і гэтыя. Для таго, каб кідаць іх. Мачэта таксама. Вось гэты шатган забірай. Ну, слухайце, даволі выгадна атрымоўваюць. Броню легіянера. Так. І що там яшчэ ў іх было? Моркву мы уже брать не будем. Так, где он? Hey there, need anything? А, я зразумеў. Іх некалькі. Sure. Іх тут Here's what адразу I got. два гандляра ідзе. Так, мачете забирай. Копії таксама забирай. Так, броньку. Так, і дзе яшчэ быў адзін?
Зараз мы хутенько ўсё пазбіраем. Продадим. Крышки Hey нам there, спатрэбяцца, need anything? бо, ну, калі мы прыйдзем у Нью-Вегас, Sure. Here's what I got. там побач з Нью-Вегасам ёсць адна крама, дзе можна зброю набыць, і крышак нам спатрэбіцца шмат. Так, што я хацеў прадаць? Так, мачэта. Забяры, калі ласка, вось гэты вармент. Вось гэтую броньку, вось гэты шалом. Ну ўсё, як быццам бы ўсё. То дзякуй. Так, давайте захаваемся. Так, пачакайце, а што тут? Тут нейкі квест, па якому трэба выратаваць. Все, я зразумеў. Я цяпер узгадаў. Карацей, гэты квест нам даў адзін з падрыўнікоў. Тут побач легіянеры. Так? І іх захапілі... Фу ты, боже, на што я вярзу. Тут побач лагер легіянераў, і частку падрыўнікоў захапілі. Бля... Там один НКРовец шоу і пачаў стрэліцца з імі. Я спадзяваўся па-ціхаму ўсё зрабіць. Ну мне ўвесь стэлс сапсаваў. Ты дзяўчына, дарэчы. Алло. Бляха, зараз загіне. Так, ХП у яе яшчэ хапае. Але там яшчэ іх. Всё. Стоп, а што здарылася? Нешта забагавала і... Мы чамусьці хадзілі з запаволеным часам. Ну слухайце, гэтыя нашмат хутчэй забіваюцца. Калі трапляць па ім, праўда. Ты куды пабег? Стой. Стой. Все, у меня нейкія зусім дрэнныя цяпер адносіны з легіёнам. Все? А дзе гэтая дзяўчына, дарэчы? Ты хто? Got business here. Ну так, хожу тут. Дайте квест тады выканаем. Усё? Што цікава? Нам падвысілі рэпутацыю у падрыўнікоў, хаця ў нас яна даволі дрэнная праз тое, што мы зачысцілі ўсю турму ад падрыўнікоў раней. Давайте уже раз забілі, давайте лутаць, глядзець, што тут ёсць. Ну я зусім не так хацеў гэта зрабіць. Можна, конечно, было даць гэтай дзяўчыне загінуць і проста уціхую забіць легіянераў, каб не пагоршыць рэпутацыю. Але, ну, карацей, неяк не хочацца, каб нехта з НКР гінуў. Нават і проста нейкі выпадковы солдат.
Так, що тут ёсць цікавага? Я не разумею, чаму гэта ўвогуле лічыцца як крадзеж. Тут же нават няма ў каго красці. Мы ўсіх забілі. Окей. Трымоўваецца зачысцілі невялічкі лагер ад легіянераў. А, вось цяпер-то мне броня іх не спатрэбіцца. Я цяпер у вельмі дрэнных з імі адносінах, і я не смагу там патрапіць у адзін горад. Бля. Ну добра, тады адзін набор, карацей, брані мы збярэм з сабою. Все, я уже ходить не могу. Слухайте, дарэчы, можна ж у ЕД нешта класці, правильно? Давайте пакладзем вось гэта, я гэтым не карыстаюся. Ды і вось гэты шатган, дарэчы. Трэба пачынаць піць сансет з парілу ці што-небудзь такое, просто каб паменшыць вагу. У нас уже даволі шмат бутэлек. Так, давайте збіраць броню легіёна, і мы зараз паглядзім просто у каго самая лепшая броня. І вось гэту мы ў сябе пакінем. Так, мне здаецца, я ж залутаў іх. Не? Я просто побач прайшоў. Так, что у тебя есть? Я пакуль лутаў, я там заважыў нейкая броня ветэрана ці штосьці такое, вось, пэўна, гэта самае лепшае будзе. Так? Ну, быццам бы так. Все, одно ісці не магу. Дзе іде? А, я ведаю, што адрамантаваць, каб крыху вагі пабольшала. Мы пазбіраем з іх броню, каб адрамантаваць вось тую адну, якую мы знайшлі. Самую лепшую. Ну, а, дарэчы, ўжо ў добрым стане. Все, уже рамантаваць нічога не трэба. Давайте яе пакуль што скінем ІД. Хай ён яе носіць. Ну, не ў сэнсе апранае на сябе, а просто каб у нас была свабодная вага. Вось гэта, дарэчы, лепей скінуць. Так, зноў пачаўся. Менеджмент інвентару, без якога тут ніяк просто. Давайте забярэмся на гэту узгорак, я хачу просто паглядзець, куды нам рушыць далей. Так, вось там ужо новак пачынаецца. Стоп, бачу легіянера.
Ладно, я не буду з ім страляцца уже, у нас і так уже пагоршылася рэпутацыя. А вось там, вось гэтае месца, вось гэтая вялікая бандура, гэта квест з гулямі, я потым пакажу даволі цікавы квест. Так, карацей, альбо выбар ісці зараз у Новак, альбо ў Searchlight. Давайте пойдзем, можа, ў Новак. Да, пойдзем, ведаеце, што так, мы пойдзем у Новак зараз. Стоп. А чаму ён на, ну, часткаю ног стаіць у калізі зямлі? Ну хто вже з ким почав стрілятися знову? Так, я амаль упэўнены, што гэта страляюцца НКРаўцы з легіёнам, так? Ах ты ж бляха. Гэта, карацей, легіянеры страляюцца з гэтымі. Так, не, я так не траплю. З караваншчыкамі. Бляха, трэба забіваць. Там дзяўчына амаль загінула. Бля, не паспеў. Хто яшчэ застаўся? Бляха, дзяўчына з аховы загінула. Не паспелі выратаваць. Ну, здараецца. Сержант Гізер, здароўкі, здароўкі. Так, я не буду больш браць броньку ветэрана, вось гэта легіёна. У нас і так ужо адна ёсць. Хлопча, ты чаго? Ты нармальна? Некі ён дзіўны. Алло, ты чаго завіс? Хаця з іншага боку мы амаль дайшлі. Вушэй гуляў? Мы пакрысе збіраем сабе вушэй легіянераў. Дарэчы. А што тут можна вушы гуляў збіраць? Я не памятаю гэты час. Нешта смачнае ўжыў? Ну. Цяжка дыхае. Так. Можна насамрэч крыху сабраць яшчэ гаўна усялякаў, бо мы амаль дайшлі да Новака, можна будзе потом гэта прадаць. Калі не будзе хапаць у нас вагі, так мы ў ЕД паскідваем. Насамрэч, вось што можна зрабіць. Але раптам... Не, здаецца, тут гулям вушы адразаць нельга. Тут, наколькі я памятаю, можна адразаць вушы легіёна Цезара, ну, чальцам легіёна Цезара, і быццам бы можна таксама у НКРацу ці то пальцы збіраць, ці можа таксама вушы, я ўжо не памятаю. Так, 4 гэта... Гэта кожнае важыць 4? Ці як?
А, ні, яны па паўкілаграма важаць. Ну добра, тады возьмем. Так, я зноў хадзіць не магу, так? Прабач, дзяўчына, бляха, так неяк няёмка. Яна загінула, так мы яшчэ і без вопраткі яе пакінулі. Я не бачу сэнсу браць вось гэтую броньку. Яна важыць шмат, нічога не каштуе, то бок яе прадаць то нармальна не атрымаецца. Лепей дынаміт узяць, дарэчы. Усяго можна прадаць. Коп'і вось гэты даволі шмат каштуюць. Не зусім зразумела, правда, чаму. Так, давайте глядзець, што мы зараз назбіралі. Што можна адрамантаваць? Давайте скидывать тады у ЕД. Так, вось гэты пісталет забірай, калі ласка. Вось гэты пісталет кулямёт. Вось гэтае гаўно таксама, дынаміт. 18 коп'яў. Ого, нам як броньку пакоцалі, дарэчы. Так, вось гэта забірай, калі ласка. І мы зараз адрамантуем. Стоп, а чаму я выкінуў яе выпадкова? Так, забірай, калі ласка. А, я, відаць, націснуў на іншую кнопку. І выпадкова выкінуў замест таго, каб пакласці ў ЕД. Чекайте. Так, калі ласка, так, вось гэта забяры. А, стоп. Я зразумеў. ЕД не хоча браць броню легіёна. Ён яе выкідвае просто. Лол. Ну добра, блядь, які прынцыповы робот. Дарэчы, сапраўды, я ўжо забыў нават пра такі факт цікавы. Смешна. Так, вось сюды, я памятаю, трэба будзе прыйсці па квесту, які мы возьмем у новакі. Так. А, стоп. Вось гэты тыпу база, якая Чарлі, ці як яна называецца, так? Типа станцыя рэнджеру Чарлі. Стоп, я бачу, што яшчэ пакуль тут людзі жывыя. Тут просто ў нейкі момант накідваць квест, прыйсці сюды і, ну, спраўдзіць, што тут здарылася, бо типу людзі адсюль перастаюць выходзіць на сувязь. Але вось мы прыйшлі, і ў дадзены момант усе жывыя. І я вось не ведаю, ці гэта можна неяк прадухіліць? Што тут некага забіваюць, ці іх у любым выпадку нельга выратаваць. Просто калі б можна было выратаваць, я б паспрабаваў. Дарэчы, можна было вось гэтаму каравану нешта скінуць з таго, што мы зараз налуталі. Чакайце, давайте захаваемся. Можа нават захаваемся праз нармальнае захоўванне.
Так, нет, стоп, захаваемся, не заладуемся. Давайте поразмовляем з рейнджерами. Здорово. McCarran doesn't like it when civilians wander into military outposts, so if you're here on business, better make it quick. Які Маккарен? Ну, я, відомо, ведаю, що таке Маккарен, але нехай хлопець The radio розповідає. signal out here can be pretty spotty because of all the hills. Sometimes our scheduled updates don't go through. When it happens enough times, they send someone over to check up on us. Lately, we've been getting extra medical supplies for some reason. I'm in no rush to give the supplies back, either. Так, я так розумію, відзначив на мапі, де знаходиться Маккарен. Худше за все. I shouldn't have said anything in the first place, and I'd rather not get you into the habit of crossing the NCR. Просто можа магчыма ўзяць нейкі зараз квест, гэта дазволіць выратаваць вось гэтую групу людзей. Гэта было б добра. Що гэта за месца, дарэчы? Ranger Station Charlie. We're responsible for keeping the highway up through Novak civilized. Окей. Що-небудь тут незвичайне здаралося? All quiet at the moment. Ranger Beaumont is in charge here, but he's off leading a patrol. Розповіді що-небудь на конт рейнджерів? We're part scout, part commando, part sheriff. The training is brutal, and I'd say 8 out of 10 recruits washes out before the end. Before you get your ranger badge, you've got to prove you can be quieter than a shadow and more ferocious than a deathclaw. Окей. А тут шмат, до речі, рейнджерів у Мохаве? Couple dozen, I'd say. Most of them posted at stations like this one. We either man the station Я or так розумію, це patrol the навіть не immediate зовсім area. частка НКР, так? Яни як би битсам би, ну, як супрацовнічі з НКР, але це як незалежне некое підрозділення. Як нехто становиться рейнджером? The Rangers mostly draw from the basic NCR army. A trooper who shows exceptional skill at fighting and scouting can be nominated for the training. А, ні, все ж, короче, яны зав'язані тесно доволі з НКР. Sure. А, ну, до See you around. побачення. Красти у вас тут можна? Ну, лепін, певно, не робіть так. Так, тут же було болі хлопців, мені здається. Може, у іншому будинку. Так, ти хто? You lost? I'm Ну, not sure you should be криху here. заблукав, так. Так, а що він мені відзначив на мапі? Ага, так, я Макаров, ну, як я і думав, я Макарин відзначив. Гэта одна з самых, ну, вялікіх базаў НКР, вось тут, на тэрыторыі аэропорта ці нешта такое там. Ну, то бок тое, што раней было аэропортом. Карацей, атрымоўваецца, што іх нельга выратаваць, так? Ну, шкада. Так, ну потім ми амаль до Новака дійшли. Так, а у гэтых двух гандляроў, карацей, у кожнага было па яшчэ аднаму хлопцу, які іх суправаджаў. Ну, тут хлопец быў і дзяўчына. Яны, відаць, усе загінулі у перастрэлках. Жудасна. Hey there, need anything? Так, дарэчы, так, сапраўды, мне нешта патрэбна, але мне патрэбна гэта ўзяць у ЕД. Hey there, need anything? Давай погандлюем. Так, что тут ёсць, што я хацеў скінуць? Вось гэтыя копіі дакладна забірай.
Даволі добрі гроші атрымоўваюцца. Вось гэтую броньку. Ну і грошы амаль і скончыліся. 90 крышак засталося. Так, что можна ўзяць такое, што не шмат. От дынаміт, дарэчы, мачэта. У іх з хлопцаў цікава адны крышкі на дваіх ці як? Hey there. Need anything? Sure. Here's what I got. А не, у яго яшчэ шмат. Стоп, пачакайце. Давайте тады ёй скидываць. Hey there, need anything? Пакуль крышкі не скончацца. Sure. Here's what I got. Так. Забяры, калі ласка, дынаміт. Вось гэтае гаўно. Так, забіраю вось гэтыя шаломы, яны мне не патрэбныя. Так. І можа якое-небудзь смецце можна скінуць. Так, ну быццам бы не. І давайте у ЕД тады астатнія забярэм. І паспрабуем зараз загнаць вось гэтаму хлопцу. Hey there. Need anything? Sure. Here's what I got. Мне, дарэчы, здаецца, што вось гэты хлопец потым у новакі проста стаіць як гандляр. То бок яны літаральна, здаецца, у новак накіроўваюцца. Так, а як бы так гэта яму так прадаць усё? Забяры, калі ласка, вось гэта і вось гэта. І ўсё, як быццам бы і крышкі ў яго скончыліся. Ну окей. Бывай. Ну ўсё, мы да новака дайшлі. Я, дарэчы, не думаў, што атрымаецца на гэтым стрыме паспець да новака дайсці. Так, пойдзем да гандляра, які тут сядзіць. Час же працоўны яшчэ? Колькі часу? Ну, 3 гадзіны дня, я мяркую, ён яшчэ працуе. Здорово. Welcome to the Dino Bite gift shop. My name's Cliff. If you're here for the T-Rex figurines, you're just in time. There's still a few left. Так, мы наконт усяго гэта потым з ім паразмаўляем. Well, there's T-Rex figurines, of course. Дай спачатку That's our bread пагандлюем. and butter. We also have an assortment of the Repcon factory souvenirs, rockets, things of Не that nature. патрэбныя твои сувеніры, дзякуй. Можна проста пагандляваць. Guns? Well, yeah, I guess I might have a few. Darn it, no one ever buys the T-Rexes. Смешны дыялог, ён сказаў, што, ну, карацей, ніхто не хоча пакупаць тут нейкія сувеніры, усіх цікавіць іншыя рэчы. Давай уже нарэшце. Sure thing. Have a look. Пагандлюем. Так, крышкі ў яго ёсць, даволі шмат. Давайте вось гэты пісталет-кулямёт скидываць. Так, ну мы зараз лакі свой адрамантуем вось гэтым рэвальверам. Я яго не буду прадаваць. Давайте паглядзім, можа нешта ўсё ж можна з ежы скінуць. Богема, здароўкі. Дякую за рейд. Вітаю. І давно ти там стоїш? Що за дурні жарти, дружа? Як погуляли? У Сибір. У Сибір же ви гуляли, правильно? Я ж правильно зрозумів? Так, давайте поглядим, что можно скинуть ему, что нам зараз не вельмі патрэбнае, і што шмат важыць. У нас, дарэчы, вады назбіралася шмат, мне столькі не патрэбна.
Я вось гэтым літаральна не карыстаюся, а яно важыць занадта. Давайте так само скидывать. Так, што яшчэ? Вось гэта я б насамрэч скінуў. Гэта важыць 5 кілаграмаў. Я разумею, што гэта шмат ежы дае. Ну, то бок. Памяншае жаданне есці. Але, ну, занадта неяк. Не, это так ежы хапае насамрэч. Што яшчэ тут ёсць? Ну, як быццам бы ўсё. Давай у караван згуляем. Fellow enthusiast, huh? That's great. Let's play. Так, можа, трэба было захавацца? Я нават не ведаю, якая ў яго калода. Ну, давайте згуляем на 220. Можа, я пра гэта пашкадую, дарэчы. Я не ведаю, я не памятаю, насколькі ён добры гулец. Так, давайте з той дэкай, якая ў нас зараз. Я потым разбяруся, што я там па карты пазнаходзіў. Будзем у караван зараз гуляць. Так. Карацей, для тых, хто ўпершыню бачыць гэтую лухту, правілы гульні такія. Трэба сабраць 3 радкі картаў, так званыя караваны, і ў кожным з радкоў мусіць быць ад 1 до 26 пунктаў. Той, хто збярэ хутчэй гэтыя караваны, той перамагае у гульні. Ну, бок правіла больш-менш простыя. Ось, дарэчы, один караван мы ўжо сабралі. Ну, слухайце, пакуль не дрэнна ідзе. Так і ўсё, мы зараз пераможам. Калі нічога дрэннага не здарыцца. Easy money. Так, дзякуем, дзякуем. Так, а з кім трэба паразмаўляць, каб вось гэты нумар стаў наш? Дзяўчына, якая тут працуе, так? Я ўжо не памятаю. Здарова. Well, welcome to you. You look tired from the road. Why don't you relax a spell? Let this fine town take care of you. Так, мы раней не сустракаліся. Oh, what am I doing? I got to thinking about making a good impression and plain forgot to tell you my name. I'm Jeannie May. I take care of Гэта folks Дженні here Мэй, at the дарэчы, motel, та яшчэ long as they aren't пацучыха. troublemakers. Тут будзе квест, і, карацей, высветліцца, што яна поўная мразота. Зрабіла вельмі дрэнную рэч у сваім жыцці. Што гэта за месца? We're in a little desert oasis, name of Novak. This is the Dino Delight Motel, and it's mine. Нешта цікавае тут ёсць вакол? Well, there's Dinky, the town mascot. He's a sight. You probably already saw him when you came in. Ну так, тут вялікі but you can go динозавр up там inside, звонку. too. Яго Up the складана не roadways заўважыць. to the west, there's Repcon. That's the old rocket factory. There's been some sinister characters out there lately, so you may want to stay clear. Other than that, nothing to do but take it easy and enjoy good company. Ось, дарэчы, у Рэпкон мы потым сходзім, там будзе вельмі цікавы квест з гулямі. Нешта яшчэ? Well, up north a ways, you'll see a big Яна, tower. дарэчы, нам парасказвае That's зараз Helios шмат 1. чаго. Used to be a power plant І in мы its day. падзначаем на мапе ўсё. And there's a town just east of here called Будзе Nelson. карысна.
used to be such a quaint little place until those slavers took it over. But we got our бляха, wonderful у Нельсон snipers треба ж keeping an завітати eye in так that само. direction, and so far, the slavers have left us alone. Так, сапраўды, там у Нельсон мы потым завітаем. А там легіён учыніў нейкую просто поўны гармідар. Як звычайна поза... Бляха, я забыў людзей, дарэчы, зняць са слупа у гэтым, у Ніптане. Блядь, яны там і засталіся так вісець. Так, а можна, дарэчы, пакой тут зняць? Well, I think that's a fine idea. I'll give you a good flat rate, and you can stay as long as you like. At least until the busy season comes. Sound good? Добра. За 100 крышак і ўсё? I'm glad you can stay with us. Your room will be the one upstairs, closest to the lobby side. Here's your key. Let me know if there's anything I can do to make your stay better for you. Так кайфова, я думаў, што тут спачатку трэба квест нейкі выканаць, каб атрымаць гэты ключ. Все, у нас цяпер ёсць свой нумар у Новакі. Гэта добра. Можна будзе зараз патроны паскідваць, якія мы з сабою таскаем, якімі не карыстаемся, якія важаць, блядь, да халеры. Дайце спачатку з ёй яшчэ крыху паразмаўляем. Пра рэбкон, дарэчы, распавядзі крыху болей. I just know what I've heard. There's supposed to be some ghouls that went in a while back. Так. Ever so often there'll be a commotion from that direction, explosions and such. Watch out for strangers. Все? Ты так паразмаўляла? I hope you're finding everything to your liking. Я ж не ўсё яшчэ спытаў. Дзе можна некаторых прыпасаў знайсці? Go see Cliff Briscoe Так, at the ладно, ну, з Dino Кліфом Bite мы уже gift shop поразмовляли. and tell him I sent you. I think he gets lonely standing around in that dino belly all day. He'll be glad for the company. Не хочу з табой размаўляць. Мы з табой час бавіць не будзем дакладна. Дарэчы, можна яе спытаць наконт Бенні. Так, ты бачыла хлопца у гэтае? У такім гарнітуры цікавым, дакладна з Нью-Вегаса. Well, he might have been wearing a fancy outfit, but he wasn't any kind of gentleman to me. Had his nose stuck so high in the Ця air Бенні you couldn't крышечку see it above the пофліртавала, так clouds. яна ўжо ўсё. City folk. They always Полічила think яго they добрым deserve хлопцам. better than what they got. Those hoodlums he was with seemed to know Manny for some reason. He's our daytime sniper, up in the dinosaur's mouth. Ага, карці, зараз мы з Буном пойдзем, паразмаўляем таксама. Гэта тут пра, той снайпер, про которого яна зараз сказала. Так, а што тут яшчэ цікава ёсць у горадзе? Well, let's see. Dusty McBride's been losing some Brahmin, but that's probably the heat more than anything. Honestly, it's been real quiet. Ranger Andy's still hurt, but we got these two gentlemen snipers watching the road day and night, keeping the trash out of Novak. They've been a blessing. Окей, з усімі тут паходзім, паразмаўляем, пазнаёмімся абавязкова. Это, типу, я так разумею, пытанне, як хутчэй выбрацца з горада і дабрацца да Нью-Вегаса, ці што гэта маецца на ўвазе? You can jump out the window for all I care, lady. А боже. You got no right to come in here and start criticizing our town. Folks work hard to Бля, не keep it трэба было clean and пытаць, яна safe. нешта забугурціла. We do the best we can. But still, there's always some of you finicky types that there's just no pleasing. Не спадабалася маё пытанне. Яно сапраўды было крыху грубым. Watch out for strangers. Пойдзем у свой нумар. Так, пачакайце. Чат залагаў. Так, гуляем за пані. Заўсёды гуляем за пані. Карацей, з чаго я засмяяўся. Бачыце, вось здесь вот гэты мядзведь плюшавы на ложку. Карацей, у сваім праходжанні, які можна лічыць маім асноўным у Нью-Вегасе, там у меня сейф ёсць, я
просто по приколу збіраў усю гульню вось гэтых плюшавых мядзведзяў і прыносіў сюды, складваў у гэты, ну, свой пакой у новаку. І ў пэўны момант, карацей, вось гэты жаў выйшаў з-пад кантролю, і я зараз просто пакажу, як гэта выглядае. І ў пэўны момант гэта стала выглядаць вось так. Магчыма, гэта не зусім нармальна. Хутчэй за ўсё, это зусім ненармальна, я б нават сказаў. Ну, карацей, такая лухта. Вось. Это нагадвае мне тую гісторыю, якую распавядала дзяўчына на той прэзентацыі з гэтага, са Старфілда. Я тебя зразумеў. Вось. Калі памятаеце, была тая прэзентацыя Старфілда, на якой дзяўчына распавядала пра свой стыль гульні, нібыта яна ходзіць паўсюль, збірае нейкія бутэрброды і складвае іх у адным месцы. Вось, карацей, гэта нешта накшталт таго. О, паглядзіце, як міла. Вось, гэта нешта накшталт таго, толькі з медведзямі. Нам нават яна, вось гэтая дзяўчына, нейкую ежу тут сабрала. Но яна ўсё адно, ну, тыпу, вельмі непрыемная асоба. Я вам дакладна магу сказаць. Мы потым пойдзем паразмаўляем з Бунам, са снайперам, і мы ў выніку пра такую лухту даведаемся. Але для гэтага трэба будзе, ну, зрабіць невялічкае расследаванне. Так, я бухло не буду збіраць, гэта нам не патрэбна. О, давайте все, карацей. Дайце ў гэту чамадан будзем складваць, у валізу. Патроны, якія нам не патрэбны. Так, я бачу, што мяў чамусьці не спрацаваў. Ніколь пачакай. Ну, я нічога не пачуў, таму хутчэй за ўсё не спрацаваў. Багема, дарэчы, я не ведаю, што ты там напісала, але я бачу толькі зорачкі. Гэта мяў. Гэта была нейкая спасылка, ці што? Ці нейкі смайл? Ці там і мусілі быць зорачкі? Давайте скидваць энергетычныя набоі. 10-миллиметровые, дакладна. Так, 10 миллиметров, мне здаецца, у меня няма нават зброі по 10 миллиметров. Гэта таксама скидываем. Бляха, гэта 9 килограммов. Ёпты, што я таскаю з сабой? Ага, забаронены спасылкі. У меня просто, мне здаецца, у меня стаіць па змаўчанні ніякіх спасылак увогуле. Там як стрым добра. Патрошкі... Ну як патрошкі, уже 3 гадзіны гуляем у Нью-Вегас. Вось толькі што, дарэчы, была даволі паспяховая партыя у караван. Паднялі 220 крышак. Дарэчы, можна яшчэ раз да гэтага хлопца схадзіць. Ён гуляе як лох, а ставіць даволі вялікія грошы. Дык вось, што я казаў. Так, у меня сапраўды, карацей, ссылкі нельга посціць. Там была ссылка на кліп? Я правильно разумею? Так, гэта 5.56 з Armor Penetration. Гэта мы пакінем. Даць вось гэта скінем. Я не думаю, што я буду карыстацца вогнемётам. Слухайце, а пад які набоі вось гэтая лухта? Вось гэтая дубальтоўка? Пад 20-е нейкія. Но мне ў такім выпадку вось гэта не патрэбна. Еціць яно важыць. 29 патронаў важыць 2 кілаграмы. Ну ўсё, так нашмат лепей стала. Так, пачакайце. Трэба лакі адрамантаваць. Што я хацеў, дарэчы?
Карацей, пойдзем яшчэ раз згуляем у караван. Угу, я зразумеў. Да еды дай прайсці, крыласка. Во, тое, што я казаў. Дарэчы, вось гэты, ну, вось гэты два гандляра, якія падарожнічаюць. Я просто памятаю, што вось гэты хлопец заўсёды стаіць вось тут, недзе побач, з уваходам у новак. Але ў меня чамусьці вось у маім асноўным сейве вось дзяўчына не дайшла да новака. Яны і так вось яны шлі ў чатвярых. Два гандляра і два, ну, тыпу як ваяра іхнія, якія абаранялі. Вось яны якраз не перажылі падарожжа. Ну, прынамсі, два гандляра цяпер ёсць. Гэта даволі добра. Нам трэба дачакацца, пакуль вось гэты хлопец пойдзе спаць, і можна будзе тады скрасці зброю з блейдранера, якая тут ляжыць. Welcome back. Can I get you anything? Давай у караван яшчэ раз гуляем. A fellow enthusiast, huh? That's great. Да гэта ты энтузіаст, бляха. Всё? У 2 разы менш цяпер ставіш грошы? Я ведаю, што шмат каму не падабаецца гэтая гульня. Ну, тыпу, нібыта яна нудная. Я аж тым более не ведаю, як яна на стрыме. Но мне да гэтая гульня вельмі даспадобы. Яна, конечно, не такая, ну, цікавая, як, напрыклад, той же Гвинт. Але тым не менш. Так. Ну, быццам бы ў гэтай партыі сітуацыя даволі добрая. Так. Так, не пачакайце. Так, як адмяніць? Давайте адразу, пэўна, збярэм караван адзін. Ах, вось ён гаўнюк. Давайте яму тады таксама паднасрэм. Можа, я паспяшаў з вывадам, што сітуацыя даволі добрая. Так, гэта колькі? Гэта 20 атрымоўваецца. Не, стоп. Это не атрымоўваецца сабраць караван. Так. Стоп, пачакайце. Што тут ёсць? Бляха, навошта мне столькі пяцёрак? Так, выглядае, як быццам бы не хапае. Давайте далей яму тады псаваць сітуацыю ягоную. Бляха. Вось гэта я паспяшаўся. Я спадзяюся, нам хуткім часе выпадзе адзін валет. Дайце пакуль просто нешта выкладзем. Магчыма, зараз трэба будзе скідваць адзін з караванаў. Так, а што калі... Вось так паспрабаваць. А, я так не магу пакласці? О, дарэчы, валет з'явіўся.
Давайте скидывать тады. Вось гэты з карты з гэтага каравана, які ён нам попсаваў. Бляха, зноў гэты баг дэбільны. Ну всё, супакойся. Блядь, калі гэта скончыцца? Всё, нарэшце. Так, якой у нас выбор, што мы можам зрабіць? Так, на павышэнне не магу, бо патрэбная дама. Вось гэта будзе караван собраны, так? І што далей? Так, вышэйшая матэматыка зараз у галаве будзе адбывацца. Так, нет, тут не хапае. Не хапае. Давайте скидывай тады адзін з караванаў. Вось гэты. Так. І будзем спачатку спрабаваць яго сабраць яшчэ раз нанова. Так, это колькі атрымоўваецца? 11. Не, гэта не атрымоўваецца сабраць караван, пачакайце. Блях, ён зараз можа перамагчы, дарэчы. У яго даволі добрая сітуацыя. А-а-а! 110 крышак праадулі. Вось гад, а? Ладно, я потым яшчэ вярнуся да яго. Дарэчы, давайте паразмаўляем з Бунам. Стоп, а дзе Бун? Бун па начах. Божухна. What's going on, man? Ты хто такі? I'm Manny. I'm on security detail here. You see a rifle barrel sticking out of the dinosaur's mouth, you got a 50-50 shot it's me. Otherwise, it's Boone. Хто такі Бун? Boone's a sniper, same as me. Used to spot for him when we were enlisted with the NCR. After we got out, I talked him into settling down here. So, here we are. I'd introduce you, but Так, гэта сапраўды, гэтыя хлопцы, яны раней былі на службе ў НКР, але, ну, карацей, цяпер яны проста працуюць вартаўнікамі у Новакі. Так, ну, гэта тупы насамрэч даволі, ну, дурное пытанне, ад каго яны абараняюць гэты горад. Тут шмат каго, тут рэйдеры побач і легіён Цэзара. You name it. Anything that comes within 1,000 yards that looks like trouble. Lately we've been getting ghouls coming from the road to Repcon out to the west. Quite a few last couple days. Я не думаю, що їх, до речі, є проблеми з гулянням. Ну хіба що з дикими. If they decide to attack with a full force, they'll run us over. But so far we've been lucky. Добре. До речі, вось гэта пра квест наш асноўны, пра Бенні. Sure I know him. What do you want with him? Так, можна схлусіць. Не бачу сэнсу. Можна, ну, сказаць сапраўды, в чым была праблема. Ну, скажем, что мы шукаем отказу. Must be something pretty important to be chasing a guy like that. Well, listen, I can definitely help you find him, but I've got problems of my own. Maybe we can do a trade. You need my help. There's something I need too. Ну, справедливо. Чим тобі допомогти? Novak,
It's home for me now. I want that to be for good. I like it here, and I've left too many homes behind. But the only resource we got here is junk. Without that, people wouldn't have anything to trade. They'd all have to leave. We get most of it up the road from the old rocket test site, but a bunch of ghouls showed up one day and took it over. We can't get in there now. І мені якесь сміття треба принести, чи що? Так а що треба зробити? Well, they gotta go, or this will be a ghost town before long. Doesn't matter to me what you do. As long as the ghouls are out of there, that's good enough for me. Добре, я поспробую нечто зробити. It'd mean a lot to me. А, все, нам накинули квест з гулями, до речі. Ну, наўрад ці гэта ўжо будзе на гэтым стрыме, але, ну, блин, гэта... Ён крыху незвычайны, можа нават крыху такі, занадта клоунскі для Нью-Вегаса. Але ўсё адно лепей, чым любы клоунскі квест з блазанскіх фалаутаў ад Тода Говарда. Так. Распавядзі, як была твоя служба ў НКР. Oh, it was great. I wouldn't trade it. Something about that lifestyle, the discipline, seeing new places, making people safe. What's not to like? Так, ён быццам бы нават крыху ностальгірую па службе ў НКР. Чаму ты сышоў? Well, I just felt like it was time, you know? Wanted to have a home. Plus, I was up at Camp Golf when Bitter Springs went down. I faked like I was sick to get out of going because I knew some of the people there. А, яны абодва ў Bitter Springs служылі разам з Буном? Атрымоўваецца. Я не памятаваў гэта. Што здарылася ў Bitter Springs? I still don't know exactly. Just that a lot of people died who didn't want to be a part of the fighting at all. I don't blame anybody for it. There's so much chaos when you're fighting. You're lucky not to shoot your own guys. But it did take something out of it for me. Just wasn't the same. So when it came time to re-enlist, I just took my papers and walked. Ну, карацей, яны разам з Буном сышлі. Я не памятаю, што там менавіта здарылася ў Bitter Springs. Ну, я там, думаю, мяркую, пакуль мы будзем выконваць квест Буна, ён шмат распавядзе пра гэта. Там даволі такая трагічная гісторыя. А что тебе, ты не ладишь с Буном, что? Me and his wife, we didn't see eye to eye on some things. We had я some зрозумів. pretty big arguments. One day, she turns up missing, and he hasn't said a word to me since. Карацей, вось тут вось ён зараз узгадаў жонку Буна, і вось, ну, карацей, з ёю будзе звязаны квест. Ну, ў пэўным сэнсе. Так, распавядзі яшчэ раз, што мне там трэба зрабіць з Just head гулямі? over to the Repcon test site west of here. See if you can get the ghouls out of there. Наконт чаго вы паспрашаліся, ты і жонка Буна? Man, you name it. See, I grew up in North Vegas. Me and my cousins. We were some bad seeds. Got in with a gang. I loved it. Then something happened, and I couldn't handle it anymore. So I enlisted, earned my future, brought down my best friend to share that future with me. And here was this woman who was too good for it, trying to take him away. So yeah, I didn't see eye to eye with the bitch. Ага. Карацей, наколькі я зразумеў з ягонага аповеду, яму проста не спадабалася, што ў жыцці ягонага сябра з'явілася дзяўчына, якая адцягнула на сябе ягоную увагу. Па сутнасці, ну гэта літаральна гэта і ёсць. Просто чалавек, ну, відаць, пачаў мяняцца, а яму гэта было не даспадобы. Так ты што, у нейкай бандзе быў? Were they tough? I was in the cons, man. It doesn't get any badder. Нішто сабе, ён у ханаў быў. Добра, дзякуй за размову. Yeah, see ya. Я нават не ўпэўнены, што я з ім у папярэдніх праходжаннях так шмат размаўляў. Ты хто там ідзе? У агромністай такой грамадзе. Можам прылегчы паспаць, пачакаць, пакуль настане ноч, дарэчы, і можна будзе скрасці пісталет з блэйдранера. Ну,
блях, не спадабалася яму, што у хлопца з'явілася дзяўчына, і яна, відаць, ну, там, хацела нешта, ну, палепшыць у ягоным жыцці. Неяк змяніць яго ў лепшы бок. Я, дарэчы, Віктара толькі зараз заўважу. Здарова. Well, butter my butt and call me a biscuit if it ain't my old friend from Good Springs. Ну, що ти жанчини віни, ну? Що ти робиш у Новакі? Ти що, сочиш за мною? Don't rightly know. I just got the notion to make my way to New Vegas. Reckon I'll find out when I get there. Это, дарэчы, вельмі дзіўна, што мы зноў сустракаемся. Seeing how this is the only road around, ну, вядома, I'd be a sight more Карцікажа нібыта surprised if we проста didn't нам па run пуці into было. each other from time to time. Таму вы выпадкова сустрэліся. Ну, але тым не менш рад бачыць знаёмы твар. Likewise, friend, likewise. Is there anything old Vic can do you for? Так, можна спытаць наконт Бенні, так? No, don't believe I did. But you might ask around. The Novak folk usually see anyone traveling this way. Можна сказаць, каб ён трымаўся ад нас падалей. Ну, мы не будзем яму ўжо хаміць. Ён нічога дрэннага нам не зрабіў. Be seeing you. Давай, да пабачэння. Можна з мясцовымі крыху паразмаўляць. Яму гэта было трэба? Ты пра што? Это ты пра гісторыю з жонкай Буна і Мэнні? Так, все? Hey there, friend. Здорово. Мы з тобой пра ўсё паразмаўлялі? Я не памятаю, мне здаецца, он ніякіх квестаў не дае просто так. Ну, пакуль мы не трапіў у Нью-Вегас. Так, хлопцы далей пайшлі. Ну, гандляры. О, можна з гэтым паехаўшым паразмаўляць. Здорово. Who sent you? I ain't talking. Tried to get me to talk before, but I didn't say nothing. And I don't aim to now, by gum. Так, я не хацеў цябе, ну, карацей, неяк пакрыўдзіць. We'll just see about that. You come any closer and I'm liable to stick you with my sticking knife. Old Stick is feeling mighty ornery this day. Карацей, гэты дзед, ён паехаўшы і нейкі параноік. Зусім больным. У гэтым... я цябе зразумеў. Не, там, карацей... Ну, мы потым з Буном паразмаўляем, і гэта будзе зразумела. Ён, тыпу... Па сутнасці, яму насамрэч было гэта патрэбна. Так, мы можем размаўляць з табой з гэтай дыстанцыі, я не буду падыходзіць бліжэй. You sure now? It's kind of hard to hear you. Придурок. Что ты там казаў? Okay, just speak up a little. But not so much that they hear you. They got people everywhere, always listening. Ну, карацей, у яго просто, ну, дах зусім паехаўшы, ён эту лухту вярзе. Але з ім можна згуляць у караван. Ну, я не буду уже зараз, я ведаю, што вы не надта любіце караван. Мяу. Мяу. Так, а дзе мяу? Стоп, а што? Чаму мяу так раптоўна спыніўся? Стоп, пачакайце. Не, мяу занадта раптоўна спыніўся. Плішаем нанова. Так. Мяу. Што-нибудь цікавае тут здараецца? Folks will tell you that they seen ghouls up near the rocket factory. Так. Sensationalist hooey, cooked up by superstitious yokels, seeing phantoms of their own imagining. І што наконт гэтай, ну, вытворчасці? Што там казаў? Ghosts. Commie ghosts who don't know they're dead. Hoping to steal our rockets. Кажуть, нібито там привиди неких комуністів. Lenin face on it. Мяу. I seen one of them disappear and reappear before my very eyes. Although, being a scientist,
I have to admit, I might have just blinked for longer than usual, what with the shock of А, seeing магчыма. the А, comic я ghosts and зразумеў, so пра forth. каго ён кажа. Ён, я так разумею, кажа пра вось гэтых супермутантаў, якія карыстаюцца стэлс-боямі. І ён іх палічыў за гэтых, за прывідаў. Ён, ну, карацей, ён, тыпу, крыху паехаўшы, але не все, што ён кажа, настолькі ўжо. Ён проста неправільна інтэрпрэтуе рэчы, якія ён бачыць. Што ў горадзе? There's been things of a disturbing nature going on at the McBride Corral. Seems every night one of their herd meets a most unnatural death. And always there's holes all Тут у over the мясцовых body. жыхароў, карацей, Work of the гінуць chupacabra, браміны. The livestock vampire, says Nobark, but they don't pay no mind. І тут є Too many сапраўды holes, прычына, they чаму say, гэта and there's здараецца. bullets in them. Well, says Nobark, we got a chupacabra with an automatic Це weapon. не чупакабра, That's це when they не get real верзіло хто. quiet, 'cause now they see the predicament we're in. Чупакабра. Так. Што наконт смерцей? I come face to face with the chupacabra himself one night whilst I was investigating whether this gecko was hiding his treasure from me. He was the meanest, ugliest chupacabra you could imagine. Had 2 heads Карацей, ён and сустрэў з аднаго з fangs гэтых down to the супермутантаў ground. і Best I could tell, ён anyway. палічыў, што гэта When he чупакабра. come up to me, he was invisible. Had himself a blunderbuss. Так, а what would небачным ён rotate быў and менавіта shoot праз тое, bullets што real карыстаўся fast out of a стэлс-боем. backpack. Тут, карацей, тут ёсць... Never seen nothing like it. Всё, Walked right за past беззяпа. me having an argument with somebody. Всё. But I only saw one Блядь. chupacabra, so I guess the other fella had to be invisible too. Only more invisible than the other one. Блядь, это гісторыя. Карацей, тут сапраўды ёсць... Гэта крыху дзіўная рэч. Тут ёсць супермутанты, якія пачалі карыстацца стэлс-боямі, і яны падселі на гэта як на наркату. Гэта гучыць крыху дзіўна, і там было нейкае тлумачэнне, якое тлумачылася праз тыпу нешта праз псіхічныя паводзіны, там нешта такое. Чаму яны прызвычайваюцца да гэтага? Але мы пра гэта даведаемся вельмі не скора. Там патрэбна будзе ў адно месца патрапіць да аднаго вучонага, які патлумачыць гэта. Так, все. If anyone asks, we never spoke. Да, добра. Мы з табой не размаўлялі ніколі. Што хацеў? Пойдзем паспім крыху у гатэль. Нам патрэбна дачакацца ночы. Калі пачне працаваць бун, і заадно можна будзе скрасці гэта зброю. Так, колькі тут... Чакайце. 5 гадзін будзе дастаткова. Заадно, ну, дарэчы, між іншым, таксама ж нам же і спаць трэба. І піць... Ой, божухна. Это что такое? А что здарылася? У меня піп-бой залагал. Між іншым, нам же трэба і есці, і спаць, і піць. Дарэчы, піць вельмі хочацца. Так, крыху вады пап'ем. Можна яшчэ крышачку. І давайте поядзім што-небудзь. Ігуану на палачцы, напрыклад. Даць яшчэ какое-нибудь говно з'ядзім. Стейк з гекона, напрыклад. Так, карацей. Што нам трэба? Нам трэба паразмаўляць з бунам і скрасці пісталет. Давайте адразу пойдзем скрадзем пісталет. Я спадзяюся, гэты хлопец ужо пайшоў спаць. Найс. Так, а давайте і сувеніры таксама ўсе скрадзем. Чаму б не? Чаму б не скрасці? Я, правда, не ведаю, чаму тут радыяцыі столькі.
Гэты хлопец все одно кажа, што ніхто не набывае гэтыя сувеніры, правильно? То бок яны нікому не патрэбныя. Вось, а гэта, дарэчы, той самы пісталет, пра які я казаў. Зараз пакажу. Спачатку скраду ўсю ракеты. Не ведаю навошта. Але калі прапановваюць скрасці ракеты, чаму б не скрасці? І дыназаўраў таксама збярэм. Вось ён здзівіцца, калі заўтра прыйдзе на працу. З іншага боку, гэта, дарэчы, нават не лічыцца за крадзеж. Мы сабралі прыкладна, я не ведаю, штук 100 гэтых дыназаўраў. Так, а вось той самы пісталет. Ну я ж не буду так ужо свінстваваць і красці. У яго іншыя рэчы. Тое, што нам патрэбна, мы ўзялі. Не зразумеў. Вось ён. Той самы. That gun. Ну, па сутнасці, гэта тыпу як пісталет з Blade Runner'у. Такая адсылачка невялікая у гэтай гульні. А, дарэчы, дарма выйшаў, нам з Бунам трэба паразмаўляць. Давайте, можа, з гэтага якраз і пачнем наступны стрым. Ведаеце, што? А на гэтым давайте паглядзім, каго можна зарэдзіць. Вось што я думаю. Всё, захаваліся? Так, давайте глядзець, хто там ёсць зараз. Так, есть Шаграэль, есть Вульф и Кутки. Давайте я на Ваўчка зараз вас скину. Так? Вось што. Зараз будзе рэйст на Ваўчка. Я пойду крыхучку адпачну. Пабачымся з вами, магчыма, заўтра. Дзякуй усім, хто завітаў. І да пабачэння.